Так, усім вітанки, дзяўчынкі, хлопчыкі. Так, дайте мне припинить эту музыку. Так, сегодня мы будем протягивать марафон з хоррор-гульнями. И сегодня будем гулять у Last Storm, и калі хопіць часу, таксама ёсць The Night Shift. Лишь давайте пачнем с Last Storm. И зараз я гэта настрою і гук трошки прибавлю, каб вам было чутно. Зноўку, калі патрабую некаторыя налады, пішыце ў чат. Так, і патрэбна нам сюды. Так, вам павінна быць бачна зараз, і дайце я пагляджу па наладах, што ў нас ёсць. Так. Ой, у нас разрешение. Так, бассейн выключены. Мастер волю может трошки громчей. На все сентивити есть. Так, ну шмат наладу. И трохи тады выровнять по этому. Добро. Все добре. Ну і пачнем гуляць у Last Storm. Паглядзім, што гэта такое. Так, я вижу, что ты зрабіў. Потянул за последнюю струну. Если ты чего-то жадаешь, то докажи, что ты можешь это взять. Я буду ждать этого. Ой, это был только сон. Так, поехали. Ну что, поехали глядеть. Так, дайте тут сядем, тут поглядим. Так, что у нас тут есть? Мы, хлопчуки, здаецца, у японской школе. Это наш шиток, это наш портфель. Так, что тут есть? Тут дошка. Якісь, може, карточки, бордгеймси. Так. I used to have a doll like this one. Так, я калісьці меў... Так, мне бывала такая кукла калісьці. Так, по сенситивити мы можем трошки пазбавіць маус сенситивити. Щоб не так резко усё было.
Так, ну мне здаецца, гэта лепей. Так, і тут дошка, трывугольнік, тут не бачу нічога за вокнамі нашымі, і мы тады пойдзем на гэтай... Where did everyone go? Так, куды ўсе падзяваліся? Last Storm, мне здаецца, гэта паследні клас, так? Можа, як перакладацца у школе. Калі ты уже падрыхтоўваешся да What дарослага is all жыцця. this? Тут хтосьці так забарыкадыраваў. Так, і куды? Куды далей? Так, нічога не зразумела японскай мове. Мойце вашыя ручкі. Гэта, здаецца, можа быць Smart Goals. Але я не ведаю, але можа наўпрост які-то Circle, круг. Музыкальны, здаецца, можа быць клас. І які-то надпісы тут яшчэ по... Можа, заканчэннем, я не ведаю. Не будзем гадаць, пойдзем далей. 9-й... Это 9-й хто? 9-й паверх? Wait a minute, this is the same floor. Это агучка на... Well. We meet again. Так, мы сустрэліся зноў. Wait, what? Am I still dreaming? No, not exactly. Так, You see, it's neither a dream or reality. You're trapped somewhere in the middle. так, но мы знаходзімся где-то посередине не сна і не того, што мы прачнуліся. Go up or down, you will end up right where you started. Не мае сэнсу ці пайсці типа наверх ці ўніз, то мы заўсёды апынемся тут. This is insane. What is going on? Гэта бязумие. Безлуз. Так, што адбываецца? I need you to remember this floor. Гэта што, Exit 8 будзе таксама? Because things will change, and it won't always be so obvious. Так, ну кажа, што трэба запамятаць гэты этаж і будуць рэчы змяняцца і не заўсёды гэта будзе такім ачевідным, празрыстым. І зараз If you noticed anything unusual, head downstairs for the exit. калі мы бачым анамалію, нам патрэбна пайсці ўніз. Looks normal, Калі go upstairs. ўсё добра, тады мы ідзем наверх. If you shall succeed, you'll end up on floor 0. І мы можам дасягнуць этажу нулявога, тады мы that пераможам. doesn't help. Why am I here? Так, гэта не дапамагае ніяк, чаму і я здесь. Чаму я тут? Whenever you're ready, make your way to the next floor. Калі ты будзеш гатовы, то коротше Wait, hold on. You да can't следующего sleep now. наступнага. Ты не можаш просто уйти. Я буду This is глядзець I need to за find a way табой. out. Wait, who is that? Цікава, хто гэта? Ну, давайте пазнаёмімся. Давайте пазнаёмімся з... What are you doing here? I don't think she can hear me. Ну, гэта напрост, калі у Exit 8 звычайна ідзе якісь-небудзь NPC, тады тут таксама гэта ёсць, і можа таксама мы павінны пабачыць нейкія дэталі, якія могуць змяняцца ў гэтым NPC. Ну, гэта дакладна Exit 8 гульня. Давайте глядзець, давайте уважліва тады пачнем з-за таго, што ў нас ёсць значок, які кажа нам ці ісці ўніз ці ўверх.
І таким чынам дзяўчынка яна застаецца у нізе тут, так? То есть яна даходзіць да гэтага моманту. Гэта 9 этаж, у нас тут 8 гэта ўключальнікі ёсць месца, дзе можна памыць і ногі, і твар. Так, ён 1 для ног і 5 для твару. І 2 таких слівых дзірак тут у нас ёсць. Таксама, што мы можам бачыць. Тут у нас для хлопчыкоў першы туалет для дзяўчынак. Out of order не працуе так для дзяўчынак. Гэта якаясь дыскрымінацыя зараз. Мы ўжо бачылі гэты плакацікі з мыццём рук, музыкальны circle і таксама большы постер пасярэдзіне. 9Б. 9Б клас. Гэта што такое? Не ведаю, навошта гэта тут ёсць гэта і для чаго. Калі вы ведаеце, распавядзіце ў каментарах, будзе цікава. Можа, это такі абагрывальнік, але недакладна. Недакладна тут таксама, мне здаецца, гэта будзе вось пра гэту комнату. У нас ёсць гадзіннік, які кажа, гэта несапраўдны час, і ён ідзе ў абратку на 9. Так, тут ёсць анамалі бук, нічога сабе. Ты можам таксама зайсці ў туалет, так? Check the sink. Правярай умывальнікі, прайхадзі ў мужчынскі туалет. Таксама можаш штосьці там знайсці. 3. Good scan through the hallway posters. Паглядзі на постэры. І зайдзі ў клас. Зайдзі ў клас. A lot of see in the classroom. A lot of see і локер. Локеры гэта што? Гэта якісь месца, дзе зачыняюць, так? Што гэта што? Шкафчыкі, шафы. І таксама ёсць ключ. І конец. А там замкнута, там патрэбен ключ. А ключ мы можам так здабыць і прайсці далей. Так, што тут кажуць нам? New discovery contains clue. Anomaly discovered and learned. 55 у нас тут аномалій. Може change page. Change page, ці магу? Гэта на VSD. На VSD тут кажуць нам, якія аномалії, як яны выглядаюць, і вось гэта тут ёсць гэты журнал, каб даследаваць. Таксама, што тут у нас? Лялька. Лялька ляжыць. Так, тут часопіс. А якія тут локеры? Якія вы пра локеры? Локеры пра вось гэты локер? Ну, тут звычайна две коробкі, ёсць і якаясь апаратура. Тут на 3-м ёсць кніжачкі, тут таксама якісь шин. Я не ведаю, што такое шин. Так, можа там мелкі. Наш заплечнік. Не заплечнік. Ладно, ці можа заплечнік. Сумачка, тут такая труба ёсць. Тут дошка. Тут ёсць якийсь проектор. А што за проектор? Глядзіць, гэта што? Гэта нас абучаюць, так? Паглядзі спачатку на Hallway, ці можа знайсці штосьці падазронае, ці штосьці незвычайнае. Ці праходзіць дзяўчына як абычна,
проверай, что у нас у умывальнику, пройди у туалет і паглядзі на ўсё, што трэба. Did you check туалет кубикл? Что такое кубикл? Переклад тут себе зраблю, каб можна было трохі таксама зразумець і абучацца новым словам на ангельскай мове. PPP. PPP. Cubicle. Кабінка. Кабінка. Добре. У кабінках ці ёсць штосьці падазронае? Так. Таксама ці туалет дзяўчыны still out of order and what on the posters. Так, ну таксама нужно уважліва глядзець. Так, you need to keep an out. Ну, то трэба глядзець. І таксама паглядзі на show rack. Стойка. Чаго? Ну гэта настаўніка, так? Не, пальцы для адбутку гэта то, што узаді класу, так? Узаду. There a lot can change here, so don't rush through it. So тут трэба быць пільнымі, так? Быць пільнымі ў гэтай вобласці. І паглядзець таксама тут у локеры. Make decision. Тебе потрібно перейти до конца. Если ты сумніваешься, так, трымай на малібук. Для хінтоў таксама ён можа прагрэс наш адлічваць. Зараз этаж гэта наш. Так, это быў хуткая такая дзейнасць, каб мы так разумелі, што нам трэба рабіць. Добра. Будем бадзяцца, будем глядзець. Я думаў, што гэта хорар якісь на сюжэт, а тут гэта, здаецца, як паўнацэнны Exit 8. У нас Exit 8 гульня адбылася. Тут таксама ёсць дверцы. Так, а мне патрэбна яшчэ патрапіць у мужчынскі туалет, каб паглядзець, штосьці там ёсць. А чаму так не бачна? Тут зараз мне не падабаецца, таму што няма святла. Будуць якісь джампскеры тут, так? Нет, ці бую? Тут, кабінкі ўсе зачыненыя. Все зачыненыя, акрамя першай. Так. Тут ёсць святло, яно заўсёды мігае. Тут ёсць гэты зеркальцы вядзерца пад сярэднім стаіць, і таксама ёсць такі шланжык. Паперка туалетная таксама ёсць сметнік. Вельмі так, гэта чаша генуя. Яна у правы бок накіроўна. Тут мы маем магчымасць першую толькі адчыніць. Толькі першую адчыніць. Таксама ёсць сліў, ёсць гэты сама шланжычак зялёны, трубка. Тут есть 3 гэтыя пад святло, але не працуюць. Чаму? А тут яшчэ дзірка адна, дзірка другая. Святло. Яшчэ есть гэтая швабра. Будзе швабра. Перекладнікам. Вы таксама ўсё гэта даведаваліся. Швабра так і будзе. Добра. Тамно. А тут 2 дзіркі, так, 2.
Две дзіркі. Так, ну не вельмі зручна дзверь гэта адчыняецца. Сапраўды не работае святло, не працуе. Не працуе. Добра. Out of order і ў дзяўчынак. У дзяўчын. Так, а што тут? Wonder what's inside. Так, мне цікава, што ўнутры патрэбен, каб быў якісь код. А дзе мы гэты код? Okay, I just need to remember the floor. It's locked. Так, ну я запомним. Так, no аномалии наверх, аномалии вниз. Это что? Так само instruction. Сам extraction на шмат усяких мовах. Так, а дзе я не бачу беларускую, чаму нема беларускай мовы? Это не добра. Сябры наши, вы чаму дыскрымінуеце беларускую? Трэба гэтага рабіць. Так, щось гучыць в дынаміках, мне здаецца. Ну, не вельмі шмат, мне здаецца, што мы зможам гэтым здолець і у нас будзе добра. Ну, тады пачнем. 9Б. 9Б. Таксама быў 9Б. Ну, аномалии. Идем наверх. Так, это 8 у нас этаж. Ужо я бачу, што можа... гэта ўсё холодная вода. І я про плітачку, мне здаецца, можа плітачка не ў такім колеры была, але я не сапраўдна не упэўнены. Так, ёсць гэта 8 этаж, туалет. Давайте паглядзім на дзяўчыну. Дзяўчына такая тут шпацыруе, глядзіць у телефон. У нее ёсць такі эмблемік, ёсць гэты галстучык. Деталь, ну так, мне здаецца, звычайна. Таксама, як і было раней. Як было раней, ідзем у мужчынскі туалет, таксама мігае. Таксама святло такое, як і было. Таксама дзве чаша гінуе, тут усё звычайна, а не тут з гэтага боку нічога. Нічога незвычайнага таксама нема. Труба. Ліхтарыкі. Сметнік, швабра. Все звычайна. Зачыняем дзверы. Тут у нас out of order для дзяўчынак. Мыем ручки. Я не ведаю, тут трэба ли запамінаць гэты першы. Чырвоны, жоўты, бирюзовый, зеленый, розовый, блакитный. Так, ну здаецца, ўсё таксама. Всё по-сапраўднаму. Красные тапочки, зеленые тапочки. Может для обутку, так, может место для обутков. Для обутку. Что тут у нас? Тут чамусьці... так можа было, а я не бачыў, что тут у нас ёсць сметнік. Ёсць сметнік таксама. Всё ідзе наадварот. Час. Добра. Дошка. Тут два стульчики такие яны ў бок, 3 стульчики ў бок. 3 задвинутые. Это так само яшчэ 2 стульчики ў бок. Ручка, стирка. Наш
Были те вот эти кнопочки на нашем заплечнику ці не? Я не ведаю. Так, коробочки, 2 дошки. Ух. Чаму так зараз гэта все адбылася? Меня ж пераклінила, гэта было косткі. Косткі звычайна, ну, гэта звычайна анамалія, знайшлі мы гэтыя косткі. А я-то думал, что тут аномалии будут более какие-то юзер-френдли, более такие жахливые. Да. Да. Аномалии идем на перший этаж. Аномалия book updated. Ну, вядома, аномалия book updated. Тады разумела, что такі колер у умывальніку у нас застаецца. Мне уже складана ісці да туалету. Давайте перш-наперш паглядзім на дзяўчыну, як у неё справы. Так, ой, яна ўсё. Такая ж звычайная. Так, что у нас тут? У нас тут горить святло. Паперка. Так. Жага, ты все там шпацыруеш? Так, шпацырую. Швабра, сметник. Тут не адчыняецца ніякія болей. Тут заўсёды было так. Добра. Все здаецца звычайна. Out of order. Мыем ручки. Чырвоны, жоўты, такі мякка-блакітны, зялёны, розовый, блакітны. Гуляем на трубе. Тапчики, все добра, все звычайна. Сметник что-то ляжыць, там вот какая-то бутылька и яшчэ штосьці. Так можно поглядеть, что мы атрымалі першую аномалию. Skeleton in the closet. What is those boxes? Зразумелі. Ляльку трэба глядзець на ляльку. А у нее яшчэ з правага боку яшчэ тут есть повязка там. Повязка з нітачак. А тут таксама можна паглядзець. Так, ну, можно так хутенько агулам паглядзець, что тут ёсць. Здаецца, все добра. Мы бачым, что тут гэты карандаш у нас есть аўтаматычны. Мы памятаем, что тут у нас коробочки жоўтая, синяя, чорная. И так, тут звычайно 2 коробки и аппаратура. Аппаратура, локер 1, 2, 3, 4, 5, 6 на 7. Ёсць локер, у якім мы не ведаем, што гэта за код такі. Таксама тут трэба быць, глядзець уважна, што у нас есть справа, злева, 4 гэтыя каналізацыйныя такія люкі отверстыя. Ну, пакуль я нічога звычайнага не ўбачыў. Я нічога не ўбачыў. Нічога няма, так? Няма так няма. Ну, аномалія ідзе, крочым уверх.
Ну, гэта ўжо анамалія, так? Таму што я нічога не бачу. Крапіць. Ну, мяне хтосьці злавіў, і што гэта пазначае? А, ты быў поін, тебя злавілі. Так, ну зараз няма анамалій на гэтым нашым этажу. Ты вярнуўся ў пачатак. Няма анамалій, загляні ў кнігу анамалій. Падказкамі перахадзі на следующий этаж. Так, адбыўся што, рэйд? Всім вітанкі. Рады ўсіх бачыць, завітвайце, сядайце, бярыце каву зноў. Рады ўсіх бачыць. Так, мы сёння таксама працягваем гуляць у хорар-гульні. Вітанкі, Энгеральф. Што вы гулялі, як вашы справы? Дзяліцеся. Шукаць анамаліі. Так, я знайшоў, тут выйшла недавно у кастрычніку гульня пад назвай Ласцёрм. Яна, мне здавалася, што гэта штосьці зноў пра сторітэлінг, аднак гэта таксама Exit 8, но, здаецца, не самы просты Exit 8, які якасны, з не самы простымі анамаліямі, нават жахамі. Будзем глядзець, што, як яно адбываецца. Вот, меня ўжо паймалі першы якісь дух, і зараз мяне адкінула на першы этаж. Будзем працягваць. Так, і здаецца, што па сеттингу мы знаходзімся ў якойсь-то японскай школе. Так, а чаму лялька зараз тут, у гэтым баку? Таму што звычайна яна была ў настаўніцкім тут гэтай трыбуне. Гэта настаўніцкі зараз стол тут ёсць. У нас есть таксама кніжка з анамаліямі, якімі мы пабачылі. Тут ёсць такая добрая інструкцыя аб тым, як нам трэба рухацца і што паглядзець. Вот тут можна ўбачыць, што план нашага шляху руху. Першы трэба праверыць гэтыя умывальнікі на першым баку, потым зайсці ў мужчынскі туалет. Жаночы туалет, ён як-то не працуе чамусьці зараз. І у нас ёсць клас, дзе шмат што адбываецца, вось у якім мы зараз апынуліся. Яшчэ у нас ёсць дошка там пад нумарам 3 з постарамі, я вам таксама яе пакажу. І ёсць таксама локер з зачыненымі рэчанымі, там ёсць 4-значны код, які павінна дзесьці знайсці гэтыя 4 лічбы. Тут нават як-то сумяшчаюць цікавыя такія рэчы. От ад гэтага, каб атрымаць, можа, ключ, можа, каб выйсці, трэба яшчэ на апошнім этажы знайсці гэты код. Ну, будзем глядзець, будзем даследаваць. Мы атрымалі толькі адну анамалію, так? Вось, і чамусьці, калі нас вот спаймалі, тут яшчэ ёсць хінты. Вот была одна аномаль про скелетоны в клозете. Мы знайшлі, і it crawls behind only when not seen. Гэта такая падказка, якая позволяе пазбегнуць, чтоб тебе не злавілі, не поймалі і не адбросіла на першы гэты этаж. Трэба глядзець на гэтага монстра, каб тебя не злавілі, мне здаецца. Ну, гэта звычайная механіка, якая адбываецца. Добра. Ось, я не ведаю, можна з вами яшчэ раз паглядзець. Давайте пачнем спачатку, я вам все тут распавяду.
як яно тут адбываецца. Звычайна мы пачынаем з гэтага закуточку, калі мы ведаем, што анамалій няма, мы ідзем уверх, калі анамалій адбываецца, мы ідзем уніз. Тут таксама ёсць NPC, дзяўчынка, якая ідзе па калідорчыку, таксама з ёй можа быць штосьці не так, яна трымае тэлефон у руцэ і звычайна вось яна так вот выглядае. І калі мы падыходзім, у нас вот так жахліва глядзіць. Не хоча з намі спілкаваціся. Вось. Далей мы глядзім тут этаж номер 9, гэта пачатак, і нам трэба дайсці да нулявога. Тут ёсць эти сінкі, умывальнікі для ног, для твару і рук, 5 іх штук. Такой вот плітачкай і з 2 дзіркамі для сліва. Вось тут жахлівы мужчынскі туалет, калі к нему праходзіш. Тут вельмі цямно і загараецца свет, калі здесь толькі чамусьці адзін. 3 умывальнічкі, паперка, каб пасраці, тут вядзерце, такая вось шланжык, сметнік, швабра. Ні ў якую дзверу кабінку нельга патрапіць, акрамя тут першай. Чаша гінуе, ставце лайк, у якіх была гэта ў школе і да сих пор, мабыць, у школах такая атрываецца. Гігіенічна, але ж, мне здаецца, не вельмі на картанах сядзець неудобна, але ж у японскіх школах, здаецца, таксама гэта ёсць для гігіены гэтае рашэнне. Так. Ну і чамусьці цямно, вельмі цемра тут. Вось. Яна можа ператварыцца на нешта, што нас забівае дакладна, што дзяўчынка можа так апынуцца, што яна нас будзе забіваць, і гэта ёй будзе загад, таму трэба глядзець усе вочы. Вось у дзяўчынак out of order заўсёды, і мы не можам патрапіць да іх туалету, так. 4 постары, дзе трэба мыць ручкі, мы гуляем на трубе, гэта які-то музычны клас, мне здаецца. Хто ведае японскі, можа больш нам дадаць кантэксту. Ёсць круг з чырвонымі, жоўтымі, мякка-блакітным, зялёным, розавым і блакітнымі цветамі, і якісь вось там з 7-го, гэта які месяц, ліпень. Па 31 штосьці адбываецца. Тут таксама якісьці івент. І таксама тут якісьці загад ёсць. Можна, хтосьці можа перакласці, нам распавесці. Это 9Б клас, даецца Last Term. Таксама тут, мабыць, што пасля 9 класа ты ідзеш ці ў коледж, ці ў універсітэт. З левага боку вы можете назіраць, што тут ёсць месца для таго, каб пакласці свой абутак, мне здаецца, так. Я першы раз не зразумеў, што гэта. Не, можа быць не абутак, тому што тут ёсць гэты шкафчык для абутку, але тут тапачкі. Тут можа это вулічны абутак, а гэта такі абутак, які ў тапачках ты можаш хадзіць у гэтай школе. Вось такі клас. Тут чамусьці час ідзе ў абратны бок, зваротны бок. Журнальчык, які нам падказвае, там всякія анамаліі трывае. Тут таксама є сметнік, бутэлечка там унутры. Тут яшчэ лялька была, но чамусьці гэта лялька зараз там нас трываюць гэтыя інструкцыі. Тут ёсць такі праектар, які таксама кажа нам хутенька, вось гэта walkthrough, як гуляць пра гэтыя ўсе моманты, пра гэтыя ўсе месцы. Я вам хутенька зараз гэта все праклікаю. Вось і мы тут. Тут 2 коробачкі, я не ведаю з чым. Тут коробачкі з шынкам, можа таксама гэта мел, не ведаю, з мелам. 2 дошкі тут. Тут якісь-то подручнікі, можа не подручнікі, тут ёсць бокс з апаратурай 2 боксамі,
І што? Ну, на гэтым усё, мне здаецца, ўсё. Вось так гэта ўсё выглядае. Там нашы яшчэ рэчы. Тут ёсць ласцікі, карандашы і заплечнік. Заплечнік, выходзім з гэтага боку. Тут ёсць локер, вось гэты локер, які нам патрэбна знайсці код, каб яго адчыніць. Можа, каб выбрацца з гэтага месца, таму што тут трэба, здаецца, ключ. У гэтым локеры, здаецца, ключ. Ну вось. І тут таксама ёсць гэта інструкцыя на розных мовах. Чамусьці на беларускую тут не дадалі нам. Тут ёсць такія мовы, ёсць ангельская, французская, здаецца, шпанская, нямецкая. Ну вось мовы все гэты. Добра, няма анамалій на першым этажы, тады мы крочым, ну, анамалій уверх. Першыя анамаліі мне зараз былі цалкам жахлівыя, таму не ведаю, як пойдзе далей. Пакуль дзяўчына ідзе да нас, можна паглядзець, што умывальнік звычайны, ён такі быў, мне здаецца. Тут таксама была гэтая труба. Гэта мужчынскі туалет. Я бы хацеў, ну, все ж таки на дзяўчыну першы паглядзець. У нее нічога незвычайнага, здаецца, няма. Звычайная дзяўчына. Ідзем у мужчынскі. Так. Ідзем у мужчынскі гэты сінк. Паперка засталася, ніхто яе не выкарыстоўваецца. Тут заўсёды з гэтым святлом праблемы адбываюцца. Сметнік, швабра на месцы. Чаша генуе на месцы. Два слівы тут ёсць. Я не ведаю, тут, наверное, калі мыць, наверное, гэта весь пол, гэта вельмі зручна, да, там трываць, гэта чыстенька падтрымліваць. Так, і тут яшчэ вот ёсць дзвер, якая трохі прыадкрытая, она заўсёды такой была. І дзіркі тут таксама былі. 3 ліхтарыкі у паверх, які не працуюць. Ідзем тады далей. Не працуе гэты включальнік. Аўтофордер у дзяўчын. Мыем нашы ручкі. Тут здаецца ўсё як і было. Тут таксама ўсё было. Красныя тапачкі, зялёныя тапачкі. Тут таксама глядаем усё і заходзім у клас. У класе у нас тут сметнік, трывугольнік 5-11. Хатняя праца. Тут вось была гэтая кукла, яна была звычайная. Гэта ўсё дакладна, ўсё добра. Все добра. У такім камбінезончыку на левой руцэ ёсць такія нітачкі, якія абвязваюць левую ручку. Так, і што? Час ідзе у адварот. Тут таксама гэты надпіс быў. Так, ну тут звычайна, мне здаецца, трэба трымаць увагу на тое ж, як якія сталы ці стуля, як яны пакладзены тут. Вось тут у бок, тут два ў баку. Ну, мне здаецца, што, можа быць, не трэба так шмат глядзець. Аж заплечнік, сцірка і карандашы. 2 коробочки. Одна коробочка. Все добра. Тут таксама звычайны гэтая шафа, гэты локер. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7-й позіцыі у нас гэты локер звычайна. Ну, мне здаецца, што няма нічога тут незвычайнага. 9Б. І тут яшчэ трэба глядзець уверх.
дагары угору, таму што тут гэтыя вот што я не ведаю люкі. 4 такіх люкі ёсць. Мне здаецца, можна крочыць на анамаліі, паглядзім, ці так гэта, ці не. Ну добра. Анамаліі, зараз бачым, што тут раскіданы якісь out of order, но здаецца, што звычайна гэта анамаліі. Гэта не я зрабіў, прабач. Там хтось расклеіў, можа хлопчукі гэта зрабілі. Добра, што гэта не забівае. То, што ёсць якія-то анамаліі, які забіваюць, тады крочым в анамаліі. Чым анамаліі book updated. То есть нам дадалі у наш гэты шытак, што анамалія адбылася. Так, зноў тут глядзім на намывальнікі. 7-й этаж. Всё звычайна. Паглядзім першай справай на дзяўчыну. Рукі ў бокі. Телефон. Што там в тэлефоне ты глядзіш? Ты мне не паказваеш, так? Добра. Ідзем тады у мужчынскі. Чаму святло гарыць? Тут нікога не было да мяне. Паперка ёсць, вядзерца ёсць, шланжык ёсць, сметнік ёсць, швабра ёсць. Ліхтарыкі ёсць. Тут звычайна на падлозе як і было. Don't look. Не гляджу, пабег. Не хачу гэтага глядзець, таму што будзе джампскеріць. Бяжым анамалія, здаецца, звычайна, таму што мне здаецца, куды не don't look, не глядзець у дзірку туды, так, анамалія, так. Анамалія была. Можна было пайсці зараз паглядзець у букс, што там з гэтым буксам адбылося. Так, 6-й паверх. Ідзем уверх, а паверх змяншаецца ўніз. Так, глядзім зараз на дзяўчыну. Такая дзяўчына. Хочуць. Царуе. Эмблема была такая, тут усё добра. Усё добра. Галоўнае, каб на твар глядзець, так. Так, святло працуе. У люстэрках нічога няма. Паперка ёсць. Вядзерца ёсць, шланжык ёсць, швабра ёсць, сметнік ёсць. Так, чаша гінуе, усё добра. Звычайна тут усё як было. Так, закрый. Закрый. Так, я пакуль нічога не бачу. Так, тут у нас таксама за ўсімі постарамі ўсё, здаецца, ўсё ок. Красныя тапачкі, зелёныя тапачкі. Казалі яшчэ, што у класе, здаецца, шмат чаго можа адбывацца і трэба быць уважлівым. Які-то новыя усе гэтыя деталі мы ўсе бачым, што тут 4 святла ёсць. Вугольнік 5-го, 11-го. Лялька звычайная, як і была. Можна паглядзець тут, што у нас дабавілася у якасці анамалій. Быў ли тут дырка ў туалеце заўсёды там? Пік-хол. Ну, гэта мы вось то, што мы знайшлі. Read the room. The must really be out of the order. Гэта таму, што... Ну, гэта з гэтымі лістоўкамі, так? Лістоўкамі, ну і больш пакуль нічога няма. Добра.
3 з 55 аномалій мы паглядзелі. Все звычайна, ласцік і карандашик у нас ёсць. Карандашик это носоловок, так? Запамятовал слово на белорусское оловок. Оловок, в боксе там все добра. Тут не было ли, но... А, тут все, тут просто вопрос проход был. Добра, добра. Тут жужжит гэты дынамік. Ён заўсёды жужжаў, я памятаю, все звычайна. Правильно, не TikTok. Angry Ralph. А Angry Ralph TikTok. К чаму гэта гэтаму? Я штосьці не ведаю. Так, держите меня ў курсе. Так, ну, я нічога не заўважыў. Трэба быць пільнымі заўсёды. Мне здаецца, ўсё звычайна. Не памятаю, як быў павернуты гэты стульчык тут. Ну, ідзем тады до аномалій. Аномалій уверх. I'm definitely heading the right way. Так, ну, мы ўжо прайшлі да 5-го паверху. Так, ну ось аномалії з вутачкамі. Вутачки. Вельмі файная аномалія. Так, што тут у нас? Дзяўчына. Ну, здаецца, што мы можам нават не крочыць далей, таму што там былі вутачкі. І гэта дакладна аномалія. Тады нам трэба уніз. Book updated, добра. Усінкі што? Усінкі ўсё добра. 1, 2, 3, 4, 5. 5 у нас дзяўчына крочыць. Так, які-то складаны рэчы вы там пішыце ў чат. Так, куды я? А ты на мяне глядзіш? А ты заўсёды на мяне глядзела ці не? Так, ну звычайна, дзяўчына, здаецца, нічога. А паглядзі мне ў глаза. У вочы мае. Stare it on me. Ой, які бабай. Вочы. Шайно лопаюцца. І-то вочы лопаюцца. Ось такая аномалія з вачыма. Шмат вачэй, нават вочы нішы з крывёй, так? Жахліва адбылася. Аномалія дакладна. Ладно, аномалія, ўжо 3-й паверх. Так. Ідзе мы сюды, а дзяўчына ідзе. Пакуль дзяўчына ідзе, мы можам хуценька паглядзець на мужчынскі туалет. На мужчынскім туалеце ўсё звычайна. Паперка, вядзерца, шланжык, сметніца, швабра. 3 гэта люстэркі. Тут чаша гінуе. Всё зачынена. 2 гэтыя слівы, дзіркі ў полу. І так, і ўсё. Что хуценька так прайшла, я ця нават не пачуў. Так, ну ты таксама глядзіш на мяне, як заўсёды. Как будто я вораг табе.
Ну, все добре, здається. Все добре. Out of order. Так, я бачу аномалію, здається, що тут змінили містами дзяўчынскі і мужчынскі гэты знак, так? Обозначение. Ну, такая шана аномалія. Можна паглядзець яшчэ ў букс, ці дадалі штосьці новае. Playtime, ці не той з гэта з вутачкамі float where water shoot. І з вачыма. Было тут з вачыма. Калі прыватнасць цана, они заўсёды глядзяць, так? Труд гэта хто падглядавае, мне здаецца. Гэта вочы. Loot of eyes. Добра. Чыняем, бяжым. Аномалію мы заўважылі. Аномалію мы заўважылі, бяжым униз. Book updated. Так, змянілі як заўсёды, як звычайна, гэта патрэбна тут, чтобы гэта было. Паперка, люстэркі, святло. Я не памятаю, заўсёды былі гэтыя сценкі збоку. Кто-нибудь памятае? Збоку яны заўсёды былі ці пасярэдзіне? Так, тут сметнік, тут швабра. Часа гінуе. Тут у дзірках у полу. Шланжик ёсць. Вось гэта меня как это не было. Можа не было, а можа было. Можа хтосьці з вас заўважаў ці не. Дзяўчына ж ты хутка вельмі прайшла. Значит было. Дзяўчына смеецца. Ніколі такога не было. Глядзіць рылсікі ці ў тиктоках сядзіць. Так, ну тады зразумела. Якаясь-то вар'ятка. Страшна смеецца, так. Я б да яе не падыходзіў. А аномалія тады, здаецца, што заўсёды былі тады у такім накірунку гэтыя умывальнікі, так? Добра. Тут нічога няма. Дверку мы оставим открытой, адчыненай. Так, паперка, вядзерца, шланжик, сметнік, швабра, чаша на месцы, труба, 3 ліхтарыкі. Это все звычайна. Дзяўчына. Ну, не будзе, мне здаецца, две аномалії у чарзе у одной. Так, так, что out of order, что у нас по постерам? Постерам все добре. Нічого странного нема. Незвичайного. 5.11. На ляльку поглядим. Так, и что у нас по этому? Джокер. What was so funny to her? Так, да, что я ей рассмешила. Так, Джокера нашего. Был Джокер и Gender Swap. The sign align, I need to be careful. Ну, так ладно, что можно было у жаночий туалет потрапіць, але мне здаецца, што у дарослым жыцці шмат хто так робіць. Накладна ў аэропорту здаецца, што ў жаночым заўсёды какие-то вялікія чэргі, а ў мужчынскім заўсёды як-то пустовато. І можна соблюдаць гэты баланс. Так. Пластик и оловочек на месцы, заплечник на месцы. 3 коробочки тут ёсць. Дошки на месцы, святильники на месцы. Ты бурчишь. Так. Бясконцы локер, да? Так, я
Боюсь, что меня могут забить. Так, а что по гэтым? Ну, проекторам. Так, на проекту что нешта вісіць. Мне здаецца, гэта калі каб святло, трохі святло, так, тут з гэтага боку шторы зрабіць, не? Вось гэта канструкцыя якая-то цікавая. А можа быць, ну не ведаю, што яшчэ. Ну да, тут заўсёды гэта весела. Так, і у нас... Ну, у нас аномалія, так? З локер. Мы заўважылі аномалії крочым, мы дайшлі да нашага booked reach flow 0. Так я зарічил. Все, мы перемогли. Што гэта? Гэта якісь-то перагаворнае устройство. Гэта агнетушитель. А што адбываецца? Тут яшчэ якісь постары. Я не разумею. Это как я обзор твой можно было проверить, так? А можно без гэтага эффекту як-то, что такое интеракт? Гэта я? А что здарылось? І вось гэты чалавек, які нам тлумачыў, не чалавек, а істота, якая кажа, што мы паміж двумя сусветамі знаходзімся, і адбываецца, што мы ў якёйсь коме, так? Ну, зразумела. Ну, мы знаходзімся ў гэтым моменце, таму мы як-то ходзім па гэтым паверхам і праз нашы воспамінанні. Да, ці... The clues are out there. You just have to look closer. Мне трэба штосьці кудысьці сачыць, каб увогуле выбрацца з гэтага цыкла, так? І што? Гэта тоўсты намёк, што я змагу выбрацца з гэтай комы, калі знайду ўсе гэтыя 4 лічбы да таго, як скончыцца праход, так? А напісана, што гэта Бог? Нічога сабе. Ну, вось, гэта ласцёрам такі, але цікава, што гэта адна з канцовак, якую мы патрапілі. То есть мы не выбраліся, мы дайшлі да другога гэтага паверху, але ж мы не прачнуліся, так? Ну, цікава. А дзе знайсці гэтыя лічбы? Адзін з 3 эндінгаў, так. Так, мы трымаемся толькі на тонкай ніці. Вісім. Мы не ведаем, куды ісці. Ну так вось Бог выглядае, калі вы не ведалі.
It was just Ну, a гэта dream. пачатак гэтай ўсе гульні. Right, let's go. І будзеце зноў нам гаворыць, што нам трэба рабіць ці не. Where did everyone go? Ну, зразумела, куды ўсе пайшлі. Мы зараз пройдзем. Wait a minute, this is the same floor. Well. We meet. Wait, Так, ну мы гэта ўсё бачылі. Ўсё бачылі, што ён кажа, што мы тут. I need you to remember this floor, because things will change, and it won't always. Now, here, if you notice any, otherwise, if it looks, if you shall succeed, no, that doesn't happen. Wait, hold. I'll be. Так, ён нам сказаў ты самыя ж рулсы, якія тут працуюць. I need to find a way out. Wait, who is that? А мне было б цікава знайсці гэтыя лічбы. І вось я не ведаю, ці гэтыя лічбы можна было б знайсці, калі якаясь анамалія трапляе да нас. Ну, не ведаю, у буксах. Don't think she can hear me. Дзяўчына так. Ці дзе гэтыя лічбы мы можам знайсці? Давайте паглядзім. Ну, проста цікава, што гэта зроблена не так у лоб. Чаму ёсць такі яшчэ значок contains clue. І contains clue ёсць не ва ўсіх. Напрыклад, у playtime ці не toys float where water should. Не зразумела, чаму гэта пазначана тут як clue. А, clue это ніжняя, может, рыска, так? Калі ты не заўважыў. Не зразумела. Так, што у нас тут? Зараз... Ну, я думаю, можам паспрабаваць яшчэ раз гэта прайсці і паглядзець, ці можам мы знайсці гэтыя лічбы. Так, уважліва. Можа, у якійсь анамаліі трэба было ў дзірку у гэтым туалеце паглядзець. Можа, мы тады б знайшлі гэтую лічбу. Давайте паспрабуем яшчэ раз, бо гульня цікавая і не ўсе анамаліі мы бачылі. Out of order, хлапчук, таксама тут все звычайна здаецца. Сметніку все добра. Тут таксама нічога звычайнага я не бачу. Звычайны локер, так, паглядзім. Таксама ўсё добра. I wonder what's inside. Ну, можна пералікам таксама глядзець. Пачакай, ці магу? Я магу. Магу націскаць і... Можам кожны этаж прабаваць якуюсь-небудзь камбінацыю. Давайте две камбінацыі прабаваць. Вот, напрыклад, я не ведаю. Давайте числа ў чат. Чатырохзначныя. Okay, I just need to remember the floor. Remember the floor. Remember the floor. То так тут нема аномалий? Just remember the floor. Ну, нема аномалий, так? Это может быть только флор, где все звычайно. 8-й флор. 8-й флор. Дзяўчына ідзе. Пойдем у мужчынскі. Святло. Паперка. Ядерца, шланжик, швабра, сметник. Так. Такі туалет я бы не пайшоў. Ну, все звычайна. А быў шланжик там? Быў. Быў шланжик, дзяўчына уже ідзе у конец коридора.
Ну, звычайная дзяўчына. Рукі ў бокі, out of order. Постары ўсё дакладна. Чырвоны, зялёны, так? Так было. Сметнік. Час ідзе у другі бок. Што у I нас? used to have a doll like this one. Ну, гэта у меня была такая, да, лялька. Калісьці. Що, звычайны клас. Коробачкі такія ж сама былі. Гэты таксама быў. Гудзіць. Гудзіць, праектар ёсць. Праектар ёсць. Здаецца, нічога незвычайнага не заўважыў я. Таксама з выхадам патрэбна глядзець. It's locked. Зразумела. І 4 гэтыя люкі, так? Там. А сколькі ліхтарыкаў? 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. 6, 7. 4, 5, 6, 7 ліхтарыкаў, здаецца. Так, ну аномалій, так? Ну, аномалій, дакладна было, не было аномалій. Аномалій. Зараз значкі такія ж. Пойдзем на мужчынскі. Паперка, вядзерцы. Сметнік, швабра. Чаша ёсць. Чаша ёсць і працуе. Всё зачынена. Так, дышыць. Дыш на мяне. Дзяўчына асматик, здаецца, так? Лічбы там не было ніякіх, так? Ну, гэта аномалія, так? Жахліва трохі жахліва, цікаем. Definitely heading the right way. Ну, definitely так. Паперка. Ну, здаецца, адной паперкі можа не хапіць. На паперкі можа не хваціць на цэлы этаж, на цэлы паверх. Чашка. Чашка моя. Тут усё добра. Тут добра. Што хаваеш? Не хадзі на этаж ніжэй, там у дзяўчыны хрыпіць. Хрыпіць. Out of order. Постары звычайныя, так? Звычайныя постары па колерах таксама. Чырвоны. Так, бачу. Бачыце? Ты ж мяне не заб'еш? Ты хаваешься. А нема больше, так? Бачыце, на малю бачым, хтось схаваўся. Цікаем, дакладна. На малі бук, здаецца, можна было бук паглядзець, можа там якаясь інфармацыя дадатковая з'явілася. Паперка, вядзерцы. Ой. Паперка, вядзерцы, швабра, сметнік. Всё добра, все чистенько. Прыемна пахне, все выглядае як заўсёды. Дзяўчына. Дзяўчыны-то няма. Няма жадання шукаць дзяўчыну. Дзяўчына знікла, так? Дакладна. Дзяўчына ось там. Дзяўчына нам як-то хоча, каб мы згулялі з ёй у гульню, так? Ну што, мы
прымаем чэлендж ці не? Як гуляць? Ну я, здаецца, у меня была такая гульня, дзе па вертыкалі, дыяганалі і трэба вось зрабіць, так? А што у нас? У яе вочы, а у нас што? А яшчэ тут якая-то падказка на арыгамі, здаецца, тут чамусьці каб арыгамі гэта зрабіць. Што тут, каб выйграць, каб перамагчы, нам трэба стрейтлайн зрабіць, у одну лінію ўсё гэта вывесці, вертыкальна, гарызантальна, дыяганальна. Добра. Не ўпэўнены, што мне атрымаецца з першага. Што ты такая вся... Куды кидать? Сюды? Ну, давайте сюда потрапим. Так мы все глазами. А, так это наши глаза. У нее добрые, у нее норм. Так, ну сюды докладно в гэты бок. Гэты бок я бы взял бы... У гэты бок 4 патрэбны, так? Ну, зараз мы хутенько ее обыграем. Не, бачите, она тут забаковала нас. Добра, ну тады, каб не было гэтай дыяганальнай спрэчкі, мы ў сюды закінем. Так, ну трэба дэфенс нам зрабіць. Дэфенс у які? Можна ў гэты бок. А, ну там потом можна ў гэты бок прайсці. Таксама, так? Уверх кладзеш. Ну, я таксама буду наверх класці. Так, тут амаль не памыліліся мы. Трываем. Тут я пакладу, на пакладзе ўверх, там будзе складана прайсці. Тут нават она нам з левага боку не шмат варыянтаў засталося. Ну, я бы, мне здаецца, бы тут пачаў бы рабіць, можа сюды закіну. Прэсуе. Вельмі шмат прэсуе нас тут. Я б сюды закінуў бы. Ах ты, такі хочаш там, да? Нам туда мы не маем магчымасці тады туды закідваць. Яна закіне сюды, я закіну сюды, яна закіне туды. Ну тады што? Куды нам закідваць? Сюды, можа? Так, штосьці яна там робіць, Что-то какие-то шахматы пошли. Какие шахматы пошли, может тут? Але я покладу на покладе наверх. Угу. Так, ну сюда мне нельзя класти, потому что она там уже пераможа. Ну туды, мне здаецца, сюды буду класти. Ну, яна звычайно на все бачыць. Ну, мы в каких-то становішчах тут не вельмі зручных. Зараз. У нас все, я б сюды вот поклаў, можа быть там калісь гэта адбудзецца. Тут потым будзе замашка ў канцы. Замашка ў канцы. Падобна, што параза, вот я таксама. Мне здаецца, што тут куды не чпенькі тады будзе складана. Угу. Тут у нас нема ніякага моманту ставіць сюды, калі паставіце на пакладзе ўверх. Ну, тады сюды закладна. Вось ты кажаш, што ты сюды будзеш класці. Ну, мне таксама, мне патрэбна тады класці сюды дакладна. А калі будзе дро, што мы будзем рабіць? Нічога? Ці гэта параза? Так,
А куды? Тут ёсць момант у неё ось сюды, вот там уверх закінуць. Пакуль што я бачу. Ну, тады можна... Не, я не ведаю. В гэтым баку пакласці. Сябе засейваць. Вось одна сітуацыя пакуль дыяганальную я бачу. Я пакладу, она пакладзе, я пакладу, она пакладзе. Так. Трэба перакрываць. А дзе тут перакрываць? Штосьці я не бачу тут. Давайте сюды пакладзем. I can't believe I lost. А, я все, я не убачыў гэта, да. Прабачце. Другі слупок. Так, так. Ну, трэба яшчэ раз, мне здаецца, сыграць, калі гэта магчыма. Так. Не ведаю, з какога боку. Может, калі мы там трохі пасярэдзіне бралі, тады... Ну, она ў сярэдзіну кладзе, может, мы што-то не ведаем гэтай гульні, куды тут пасярэдзіне класць. Добра, будзем у люстэрачным. Што гэта адбываецца? Навошта? Каб было больш дыяганальных типу гэтых момантаў, так? Себе таксама так робіш, так? Дыяганальны гэтыя штукі. А я вот пакладу сюды. І пакладу сюди, каб менюця было магчымасцяў. Мне павінна, щоб яна паклала зараз сюди. А я пакуль можа тут вось развіваць. Оху. Вот так дакладна, тут трэба быць выше уважлівым. Уважліваць гэта не моя моцная сторона ў гэтых гульнях. Так. Кладзе тут. Не можна пакласці. Тут ёсць які-то момант, я ведаю, што калі шмат гуляць, можна убачыць у тым, што у якийсь-то момант у тебя ёсць і гарызантальны шлях, і дыяганальны. І тады, куды, ну, як там, два моманты. І калі ўжо там перакрывае твой супернік, то у него няма шансу перакрыць другі шлях у гэтых гульнях. Дакладна. Тады мне дакладна, што я не буду класці ў гэтыя две ячэйкі, каб зрабіць мала магчымасць, можа, дыяганальную зрабіць. Ну, можна паспрабаваць вось у гэты бок уверх зрабіць сюды. А ты што робіш? Таксама там, так? Чыніш якуюсь павуціну. Я сюды пакладу. А, я бачу, так. Тут нам все нам сапсуе зараз. Все нам зараз сапсуе, але нам патрэбна, каб она не перамагла. Добра, сапсавалася тут шмат чаго, няма выйсця. Няма выйсця з левого боку. Зараз усё зруйнавалася, так? І што? Можа, вот тут яшчэ паспрабаваць пакласці. Відэліст, а ты што робіш? Ты яшчэ сюды робіш. Мы будзем змагацца за гэты поінт, так? Тут. Ну, дакладна, шахматы, мне здаецца. Не шахматы, ну. Але ж... Я б сюды паклаў бы. А, ну вось, ты тут ужо вядзеш. Вядзеш. Я пакладу сюды, каб падтрымаць гэты. Да? Добра, кладзем. Тут нам нельга класці, таму што нам тады будзе кірдык. Тут мы пакладзем
То есть нас уже заблокавалі тут, мы не можем класці, таму што нас мы прайграем. І калі вось тут пакуль гэты момант мы туды трымаем, мы ідзем сюды, так? Ідзем сюды, яна кладзе, я кладу сюды, яна кладзе, так? Тады я кладу сюды. Яна кладзе. Яна не можа тут класці, яна прайграе, а мне павінны зараз вось тут ей шлях гэты перакрыць. Так. Кладзем. І што у нас тут? Сюды мы не можам класць, сюды мы не можам класць. Яна... Ось сюды мы не можам класць, яна нас паб'е. Ну, у нас толькі адзін і так сюды пакласць. I'm pretty bad at this. Ну тут гэты так, да. Цікава, я не разумею тут ці здолем мы гэтую перамагчы, тут трэба калектыўна гэты розум адбывацца, но яна заўсёды кладзе, але была ўжо бліжэй, так. Мне цікава, калі я не пасярэдзіне возьму, а сюды пакладу, ці будзе яна ў пасярэдзіне класці. Не, яна кладзе на мой гэты, на мае вока. І тут збіваем мне заўсёды. Добра, ну збіваеш, так збіваеш. Мы тады таксама дыяганальную гэтую партыю будем трымаць, яна будзе таксама дыяганальную трываць. І вось тут вось можна было б сыграць, калі яна перакрые зараз у паверх, здаецца, таксама, а мы возьмем, можа, ў бок. Зараз моцна перакрывае тут мне дакладна, і я уже не маю сэнсу мне тут гэта все рабіць. Тады ідзем, можа, у гэты бок. Ты таксама так ужо штосьці там пляцеш. У гэты бок таксама робім. Гэта збіваем. Яна штосьці ведае, як гэта робіцца прафесійны гулец. У неё ўжо шмат, мне здаецца, тут шляхоў. У меня не вельмі шмат. Можна сюды закінуць. Сама сюды закінуць яна. Ну вот. Вось гэтая сітуацыя, калі і тут, і да, і там ужо не. Wow, I feel like a loser. Да, ты уже, я не ведаю. Давайте пасярэдзіне. Можа, тут цалкам хто першы пачынае, і тады, калі ты ведаеш, як гуляць. Папярэдні быў найгоршы магчымы ход. Добра. Так, здаецца, не трэба, можа, класці здесь. Трэба, можа, тут пакласці зараз. Ну вось, тут які-то алгарытм такі, што робіцца гэта таур дакладны, каб згуляць. А я вось так зраблю. Патрымаю. Ты таксама бярэш у два бакі гуляеш, так? А я зраблю вось так, напрыклад. Ну ты разбіваеш там, цягнеш вось так. Тут нельга класці, а я паспрабую, можа, пакласці вось сюды. А што блакаваць? Вось гэта трэба было блакаваць ці не? А што калі яны сюды? Я сюды пакладу, напрыклад. І пакладу вось сюды, каб яе вымудзіць, зрабіць так, што
яна павінна мне зараз заблакаваць, напрыклад. А я вот пакладу сюды, і тады я не павінен сюды класці, і патрэбна будет пакласці, яна будзе мне заблаковваць, так, дакладна. Так все, у нее так. Я хацеў яе абдурыць, а атрымалася, што яны мяне абдурыла, так? Ну дакладна. Хадзіў других слупок. Так, трэба можа не спяшаць, давайте можа калектыўна паспрабуем. Я буду закидываць і буду глядзець у чат. Можа так атрымаецца боль. Это ўся сіметрыя. Пачнем яшчэ раз з вось так. Ўжо позна было. Ну да, дакладна. Не паспяваю. Раблю гэтыя хуткія мувменты. Мы як-то гуляем. Можа якісь чэмпіён па гэтай гульне можа дапамагчы. Сюды можа, да, патрапіць. Можна сюды патрапіць. Аб гэтай дыяганальна можа было атрымаць. І калі ты будеш класці сюды, у нее таксама гэта будзе адбывацца. Можа гэта не добра, але яна што заблокавала дадаткова, і тут сюды пакладзем. Яна хоча дыяганальна зноў рабіць. Калі я пакладу, она пакладзе. Ну можа мне тут паспрабаваць. Дыяганаль яна не зробіць. Ну вось гэта вот вялікая дыяганаль, якая вот тут пачынаецца не з 4, а з 5. У які бок лепей? Я баюся тут класці, бо яна тут будзе разбіваць і класці так і таксама. Можа сюды пакласці? Йока, як ты лічыш, добры ці сюды пакласці, ці не? Экспертныя у нас уже меркаванні. Уже гульня пра жахі перайшла у турнамент шахматаў і гэтак далей. Ну я думаю сюды. Пакуль все роўна нічога не вырысоўваецца, аднак гэта не дадаткова. 2 правых слупка не важны, важны 3 справа слупок, трэба, каб яна яго пачала. Ну так. Ну добра, тады будзем класці тут пакуль. Паглядзім. Можа штосьці атрымаецца. Я бы можа вось сюды паклаў. А яна таксама ўверх кладзе. Калі яна заблакуе, то таксама можна было вось тут пакласці. 4. Яна кладзе сюды. Добра, калі я пакладу сюды, яна павінна будзе пакласці, каб не было 4, і тады я пакладу наверх, так? Мы пераможам. Вось калі вот зараз я вот пакладу, ей патрэбна будзе заблакаваць, так? То есть, ну это перамога будзе, павінна быць, если я не профукаў нічога. Яна нават типа такая, ты можа гэта не заўважыш, так? Ну і все, я кладу сюды. Ну все, я выйграў гэтай гульне, і нам далі арыгамі, так? Гэта было не вельмі лёгка. Так што, ўсё? Ці наконт зараз? Яшчэ раз? Ты што? А як ты не магу выйсці? Я не хочу болей. Не хочу болей. Мне больш не атрымаецца.
Ну ми гуляємо на оригамі зараз, мені здається. Добре, ну добре. Треба пам'ятати. Можна було брати ліфт. Да, було? Я ще раз нажав. Шкода. Шкода. Треба пам'ятати, як ми гэта рабілі. Ми ще раз сюди покладемо. Яна кладе сюди. Ну мы таксама так робім. У гэтым паверхе можа вось гэты. На гэты конт. На гэты конт. Тут уже у нее шмат штосьці там адбылася. Яна тут ж б'е. Б'е сюди, а я от сюди. Зраблю. Зраблю вось так. У нее таксама там штосьці ёсць ужо. Павінна тут трымаць. Я, можа быць, пакладу сюды. Яна пакладзе туды. Будзе блакаваць, так? Заблакуй, цікава ці не. От зараз. Ну, просто цікаво. Ну я не убачив, да, не бачу, що тут уже нават. Ну все, треба сабрацца. Можа быць, зараз мы сапраўды гуляем на гэтай оригамі. Гэта быў хоць і трэніровачны. Я зноў націснуў ретрай. Ну, зараз, калі мы... У нас, калі будзе гэты параза, тады мы паглядзім, можа там десь сапраўды ёсць гэты ліфт, так? Куды? Ну, сапраўды не сюды. Сапраўды можа сюды пакласці. Ты сюды кладзеш. Мне гэта не падабаецца. Мне гэта не падабаецца, але ж тут добры такі крэст можна зрабіць. Давайте спробуем зрабіць гэты крэст, але яна пакладзе доверх, мы сюды пакладзем. Зараз. Ты зараз хочаш мяне тут троху прымусіць. Троху прымусіць. І так прымусіць. Я б сюды паклаў бы. Я калі пакладу, то гэта будзе параза. Добра. Не буду класці. Не буду класці, ты павінна тады у гэты бок там глядзець. Я возьму, можа, пакладу тады вось в гэтым баку. Вось ты тут дакладна пайшла ў гэты бок. Што наконт вось так. І таксама ты бярэш 4 тебе патрэбны, мне тады не патрэбна сюды класці. Я вось так. Я магу сюды пакласці, яна пакласці вышэй. Можа пакласці, можа тут вот так рабіць пакуль. Зноўку тут якаясь адбываецца. Добра. Добра. Так. Шмат чаго тут. Калі я сюды перакрываць, так, перакрылі. Калі сюды, тады яна кладзе, выйграе. Калі яна будзе класці, тады я перакрыю і тое, так. Другі нельга, так, сапраўды. Зараз она шчэміць, нас. Здаецца, трэба трымаць
Калі мы будзем класці, яна пакладзе, мы пакладзем, яна пакладзе, і у нас не будзе шансу там. Я вот сюды пакладу. Вось яна тут пакладзе. Тады мы перакрываем тут, яна перакрывае нам. Так. Мы перакрываем ёй штосьці. Ці нам можа тут пакласці. У нас нічога тады не трымаецца, тады і ў першы, і ў другі. Класць. Зараз. А калі тут у другі класці на перакрыць можа той, можа ў першы класць больше, можа шансу будзе. Я покладу, можа, сюды. І у нее таксама тут вымаўлёваецца штосьці. Яна пакладзе, куды яна пакладзе, ў другі. Тут яна перакрые, і там яна перакрые, так? Ну, здаецца, тут няма шмат якіх-то момантаў. Тады мы кладзем сюды, яна перакрые 100%. Так, яна перакрые. Везде мы перакрые. Ну тут прымушовы, так? Прымус. Прымус. I did it. I won. Вось ліф. Калі адбываецца гэты, я зразумел, таму што у него хутка гэта робіцца. Зараз ліф зраблю. Давай, як тут тебе зрабіць? Яно аўтаматычна. Ты будешь выигрывать? Перемагаць? Wow, I feel like a loser. Вы бачылі, што атрымліваецца? Што ліф ёсць толькі тады, калі ты перамагаеш, і тебе патрэбна хутка націснуць кнопку, калі ты перамагаеш. Ну, гэта якая-то падстава. Я вот з такое бы знімаў балы распрацоўшчыку, што зразумелі, так? Трэба будет хутенька, калі яна... То есть яна нас не адпускае такім чынам. Таксама было ліў? Я просто не бачу. I can't believe I lost. Вось я прайграў. Вось был ліф, так. Быў ліф, аднак я чамусьці не магу заліўнуць. Яшчэ раз, зараз попробуем хутенька. Можа трэба хутка клацаць на гэты... I'm pretty bad at this. Или калі шмат гэтых вельмі... Да не разумею. Можа бах у гульні, здаецца. Можа бах. Зараз спрабую зрабіць так, чтобы было шмат гэтых... Шмат гэтых хадоў тут загадзя. Сюды. Так, тут перакрыць. Ты кладзеш туды. А я кладу сюды хутенька. Хуткія шахматы пашлі. Хуткія шахматы пайшлі, ты кладзеш... Я не магу сюды класці. Але я магу сюды пакласці. Ты пакладзеш туды. Ще ў гэтым баку. Я не магу пакласці таксама. Ну вот все. Вось ліфт там быў, але я не магу заліваць. Добра.
ці не добра гэта, я не ведаю. Не ведаю, што рабіць. Можа быць, гэта баг, здаецца. Давайте, можа быць, прымусовы шатдаун зробім, так? Зараз I я can't believe I О. lost. трымалася. Вы бачылі? 7. What? Трымалася. Дарэчы, чамусьці там гэта не адбылося. У нас ўсё ж такі дазволілі нам выйсці з гэтага. Так, 7. 7. Запамяталі. Ну вось нам дадалі якусь анамалію, дзе мы атрымалі гэтую лічбу. Слава тебе, Матка Боска, што ўсё ж такі лічбавы бог быў на нашым баку. Так, зачыняем дзверы, каб не дула, і бяжым у старану паверх анамалій. Ну, цікава, што мы пагулялі гэтыя 15-шкі. Мне здаецца, было цікава, і нам, здаецца, сколькі мы нават 2 разы перамаглі. А зноў гэтыя вочки мы ўжо бачылі гэтую анамалію. А была опцыя не анамаліі, каб яны не паўторыліся. Не бачу такога. Дакладна у Exit 8 ёсць яшчэ гэтая магчымасць, каб не было паўтораў. Ж адбыўся паўтор. Добра. Анамалію мы ўсё ж такі глядзім. Так, умывальнічкі. Зараз яшчэ раз ідзем у мужчынскі туалет. Ёсць паперка, ёсць вядзерца, ёсць швабра, сметнік, чаша. Каб зрабіць усе свае справы. І так выглядае, што нічога звычайнага няма. 2 шланжык ёсць. Больш я нічога не бачу. Дзяўчына ідзе. Ікмі. Ну, не ведаю, трэба гэтага рабіць ці не. Ну. Толькі каб гэта... Што там было, калі я быў студэнтам, я гэтага не рабіў, ці што? Можа, хтосьці, я не прачытаў. Ачыўка ёсць таксама, гэта анамалія. Мне здаецца, у тыктоку і ў інстаграме быў такі тренд і ёсць, калі пад музыку Shut Yourself, или як там, калі тэрапіі, так, дзяўчына стаіць на якім-то вельмі прыгожым пейзажы, а мужчына такім боку дае падсечку. Можа, гэта адсыл, такая вось пасылка, да гэтага, не знаю, бачылі вы ці не. Анамаль дакладна. Мне штосьці ўспомнілася гэты момант з гэтым тым, што кік. Але гэтага я не трэба гэтага рабіць, гэта вельмі дрэнна. Годы мы гэтым не займаліся, але ж толькі, можа, закосы калісьці цягалі дзяўчын. Яны вельмі злаваліся на нас, давалі падручнікам па галаве. А швабра, сметнік, усё дакладна, усё, здаецца, добра. Тут было, так, гэта сіні, блакітны, што тут у нас сама дзяўчына стаіць, на нас глядзіць. Здаецца, што мы гэта зрабілі. Out of order. Тут все звычайна. Прям як у савецкай школе нічога не змянілася. Так. У савецкай і, можа, нават не ў савецкай ўжо таксама гэта, мне здаецца, было. Ручкі мыем, тут усё таксама. Чырвоныя тапачкі, зялёныя тапачкі. Двери зачиняем 5-11 вугольник. Лялька. Лялька такая ж самая. Гэты букс наш з анамаліямі.
Хамелеон. А хамелеон гэта пра таго мужчыну, якога мы не ўбачылі. Это новое. Wanna play a game, she sit patiently waiting for next opponent. Гэта гульня, якую мы бачылі. What a bully, bullying. Так, joke, sling to her and shall never know. Ну, гэта такая. Joke, пранк не вельмі такі якасны і ўсё ў цэлым непрыемны. Так, тут што ў нас ёсць? Аловак, таксама стірка ёсць, ці стёрка. Стірка, мне здаецца, у розных закутках Беларусі па-рознаму гэта кажуць. Ласцік яшчэ кажуць па-розны, так? Всё залежыць ад вобласці. Так, адна лічба гэта 7. Мы знайшлі, так, па анамаліям, мне здаецца, мы нічога незвычайнага я не бачу. Не ведаю, трэба, можа, яшчэ раз прабегчы. Так, у постэрах, мне здаецца, ўсё як і было. Out of order. А ты што, стаіш тут таксама? Всё, ну так, заўсёды тут стаіш. Другі, а на потолку, на гэтым, на паверху ці ёсць што-небудзь? Давайте яшчэ, можа быць, на мужчынскі прыйдзем. Сядзем, тут паглядзім. Можа, з гэтага боку штосьці. Всё. Як трэба. 3 ліхтарыкі тут. Так, ну мне здаецца, што нема анамалій. Анамалій нема. Агент Скалі была бы нами довольна. Так. І у боксу мы глядзелі. 3 коробачкі тут былі. 2 дошкі. А жужжыць? Гудзіць, так. Гудзіць. Всё, я бегу у аномалії паверх. Так, не было аномалію, гэта добра. Гэта добра, гэта зразумела. Так, зараз я штосьці бачу ўжо тут. Інтэракт. Адчыняйце дзверы. Гэта аномалія дакладна. Галоўна, каб не забіла. Так, галоўна, каб не забіла. Там хлопцы ўсё ж такі яны застакаліся. Чаму я тады сюды бягу, калі дакладна мы ўжо ведаем, што там гадзіннік не праверылі. Гадзіннік не праверылі, здаецца, што там, да, мы ўжо прайшлі гэты момант, аномалія ёсць. Мы ведаем толькі адну лічбу, так што мы можам не выйсці, можна быць, так, і прайсці, каб не бачыць гэтую застаўку яшчэ раз сюды. А, тут заблакавана. Ну, калі заблакавана, то што гэта азначае? Ці можам мы пайсці на... А, мы не можам такім чынам зрабіць. Тады, калі на першым паверсе, тады мы можам нават абнуліць такім чынам і хадзіць да бясконца, так, каб разумець, што гэты эндинг не бачыць, які кажа нам, што мы не выбраліся, што мы ў коме. Мы ў бальнічкі тут, і мы тут ляжым. А калі далей прайсці, там ёсць што-небудзь яшчэ? А, тут зачынена. Зачынена. Можа, можна адчыніць якім-то? О, тут гэта я адпамятаю, каб узрост свой праверыць, змерыць.
А чаму інтэракт можна праінтэрактировать з той з тымі дзвярмі, калі у нас няма нават ключика. Можа ключик мы можем атрымаць і мы можем, мабыць, тут нават не лог, тут просто інтэракт. Калі был бы лог, тады можна было бы спрабаваць, калі ключик атрымаеш, прайсці не туды, не ў ту дзвер, а ў гэтую дзвер. Но гэта не дакладна. Добра, тады яшчэ... ну, вот, можа, адно рыгамі былі дадалі, можа, рыгамі тут не было. You had an accident. Так, ну, зразумела, ты мне распавядаеш адно і тое ж. So, who will you? Ну гэта гад. Такі що тут вялікі у нас там гэтыя боты. Ну, каб наш час падтрымаць, дадалі гэтую механіку з гэтымі лічбамі, каб мы прайшлі completing ending адна з 4. Мне цікава, што калі мы перамагаем, гэта другая, як бы ending, а якія яшчэ 2 могуць быць. Цікава. Які unhappy можа быць яшчэ эндингі. Ну, цікава, давайте яшчэ. I see you made it. Путенька, можна ли гэта праскіпнуць? Hanging thin. All to skip. It was just a dream. Right, let's go. Okay, let's go. Speedrun. Speedrun, хутенькі. Where did everyone go? Все уже скончили свои Wait a minute, this is the same floor. навучанні. What is all this? Так, тут заблокавано, тут зараз Бог вийде. Well. What? No, you see, it's neither a dream. So, listen. I need you to remember this because things Цікаво було б яшчэ, калі Бог казаў бы, калі мы наступным разам прыходзілі нешта новае. Wait, hold on. How be? Тады было больш разнастайна і цікава. I need to find Такі a way флор. out. Wait, who is that? Це наша дзяўчына. Okay, I just need to remember the floor. І можа, не наша дзяўчына. Remember the floor. Remember the floor. Remember, но аномалі, так? Ми сюди ляжим. І починається з 8-го. Аномалі book updated. Щось було там. Щось все-таки було, я хутенько пробіжав. Ну, добре. Не страшно. Так, тут яшчэ хутенько глядзім. Мы уже все ведаем. Зчыняем. Дзяўчыну паглядзелі, цінкі гэта паглядзелі. Дзяўчыны все добра. Out of order тут ёсць. Што у нас по постарах? Мыйце свае ручки. Чырвоны і зялёны. Трэба памятаць, які колер заўсёды. Дзе знаходзіць 5-11, што у нас сметніку, там штосьці ёсць, там заўсёды гэта было. Гадзіннік ідзе наадварот, лялька. I used to have a doll like this one. Ну, лялька так тая ж самая. Так, это мы ведаем. Тут таксама. Мне цікава, ці будзе гэты рул казаць нам пра рулы. Ну тут рулы гэтыя таксама ёсць. Скіп. Прайшлі. Нічога незвычайнага не бачу. Тут быў джампскер калісьці.
Гудзіць. Гудзіць. Мне здаецца, няма анамаліяў. Так. Это няма. Так, а і гэтыя люкі. Трэбна паглядзець. Мне здаецца, калі тады была анамалія, то зараз, можа быць, няма. Меншыя верагоднасці, што яна ёсць. Добра, няма анамаліі. Вось мы наш этаж. Бяжым сюды. Паперка ёсць. Вядзерца ёсць. У люстэрках нічога няма. Святло заўсёды тады мігае. Так, у сральніку нікаго няма. Тут дзірка ёсць, тут дзірка ёсць, там дзірка ёсць, таксама дзірка ёсць. 2 слівы. І што яшчэ? А ёсць гэты? Так, ёсць. Сонейка выйшла, мне трохі замінае. Замінае святло. А ты дайшла да... Ты з табой ўсё добра, две нагі, 2 рукі, галава ёсць. Вочы на мяне глядзяць. Постер. Постары ўсе звычайныя. Мне здаецца, можа па гэтаму, па размеру таксама. А, не, незвычайныя. Мыйце рукі дакладна былі другія постары, так. Быў другі. Мне здаецца, пацвярдзіце, калі ласка. Калі таксама гэта заўважылі, так? Я толькі хацеў сказаць па размер, што трэба глядзець на размер таксама. Тады гэта анамалія. Анамалія дакладна, бяжым. Book updated, святло патухла. На каго-то трэба глядзець, мне казалі. Ой. Тавочки якісь. Якісь тавочки. Гэта дакладна анамалія. Гэта не та анамалія, дзе ёсць монстр, на які трэба глядзець. Гэта наўпрост вочки былі. Гэтыя яблыкі вочныя. Яблыкі. Так, паперка, вядзерца ёсць, мігае гэты наш швабра-сметнік ёсць. Чаму туалет быў адчынены, калі я яго не адчыняў? Дакладна анамалія. Мне здаецца так, потому што калі заўсёды заходзілі, ён быў прыадкрыты. Меня не надурыш. Я такое еў на сняданак. А дзяўчына ўсё добра. Здаецца так, да? Вось, а постер быў з гэтымі мікраістотамі, мікробамі. Можна яшчэ у журнал зазірнуць, паглядзець, што ў нас было новага. Ice in the mist. What the hell is even that? Гэта тыя, якія на нас, мабыць, напрыгвалі. Так, мы то глядзелі, Playtime глядзелі, It Follows, Stop Follow Me, гэта тое пра тое, я казаў. Hidden Bodies. Гэта ў тым, што у якімсьці там былі хлапчукі у туалеце мужчынскім. Shiny. Those hands looks super clean. Гэта постер, які мы заўважылі. Хамелеон мы бачылі таксама. Skeleton the Closet, это было самае першае. І Gender Swap таксама быў, і Locker. Gender Lockers мы бачылі, добра. Зараз таксама анамалія, што не зачынілі дзверь, мне здаецца так, калі я не памыляюся, калі у мяне гэта не моя біполярка. Аномалии. Так, это была аномалия, можна было зараз у боку паглядзець. Так, паперка ёсць.
ніколі не было гэтай цені у меня за плячымі, таксама анамаль. Добра, што не забіваю. Добра, што не забіваю. Open door. Вот. Did some use туалет кубікл. Кабінку, так? Вось, мы гэта все заўважылі. Добра. Бяжым далей. Тады таксама была анамальна. Штосьці незвычайнае адбылася. Нам зноў абнавілі наш гэты журнал. Так, у люстэрку нічога няма, паперка ёсць. Сінкі, вядзерца, кранік, швабра, сметнік. Тут таксама ўсё звычайна. Мы ўсё гэта бачылі, І так, у нас яшчэ ёсць дзяўчына. Дзяўчына звычайна глядзіць на нас. Телефон таксама. Out of order. Сіні, красны. Па постарах. Всё як і было. Чырвоны і зялёныя тапачкі. Смецце ёсць. Што ў нас па нашай гэтай ляльцы? Такой же камбез быў. Добра ўсё. Звычайна. Звычайна тут патрапілася, што мяне аж трохі падкінула. На стуле. Нема анамаліяў, не бачу я. Дакладна таксама тут гэтыя люкі ёсць. А ў сінках 2. Мне здаецца, што ўсё добра. Ідзе мы до... It's locked. До таго, што няма I wonder what's inside. анамаліяў, і мы ідзём на анамаль. Мы былі правы. Вутачкі ўжо былі. Мы гэта памятаем. Я бы хацеў паглядзець на то, што пра мужчыну, які быў у зазеркаллі, тут ёсць. Гендерсвоп новы ёсць. Вось гэты man in the mirror, my reflection wasn't my own. Гэта мы бачылі, тады ідзем куды? Анамаль, так? З вутачкамі. Анамаль з вутачкамі і другая анамаль. Тут таксама ёсць другі паверх. Чыт, паперка ёсць. Дзерця ёсць, сметнік, швабра ёсць. Тут звычайны месца, дзе мы ўсе нашы справы робім. Так, і 3 ліхтарыкі. Таксама цемра. Таксама тут, мне здаецца, было б добра кагосьці пакласці. Так, і зноў дзяўчына. Звычайная дзяўчына. Сімусінку ўсё так, як і было. Постары таксама. Тут дзе таксама ўсё як і было. Сметнік, вугольнік, час ідзе ў адварот. Лялька калісь будзе на нас кідацца, мне здаецца, в якийсь-то момант. Тут нікого нема. І нашы тут гэтыя ўсе рэчы таксама, як былі, такі стаяць. Локеру нічога звычайнага не адбылося. 2 дошкі такі, як былі, такі ёсць. Ну, пакуль я бы сказаў, што анамалій няма.
Все звычайнае, не? Будзіш? Ну, здаецца, там можа калісьці будзе штосьці хтосьці прамартаць, але я не чую зараз нічога. Ще раз прабягуся, пагляджу. Можа зайти, можа наадварот. З другого боку дзверы, можа штосьці было бы. Тут нічога няма. Ну, здаецца, што няма нічога. Так, я лічу, што маё меркаванне такое, што ідзем уверх. Так, дакладна мы былі правы. Былі правыя. Сюды идем. Ліхтарик, паперка, вядзерца, тут далей швабра, сметнік. Тут таксама нічога няма. Так, все добра, тут таксама был гэты замочек такі. Дзяўчына прыйшла до нас. Машина пошла далей. Так, out of order. Тут у нас застаўся. Тут таксама все добра. Так, што гэта было? Гэта я наступіў на гэты подіум. Сметнік, вугольнік 5-11 час ідзе. Куды? Час ідзе у адваротны бок. Лялька, што па лялькі? Лялька тая ж самая. Не пачуў. Казалася, ці не, быў гук які. 3 коробочки, 2 дошки. Тут, як заўсёды, 2 бокса і апаратура. Гудзіць. Гудзіць. Нічога звычайнага не бачу, зноў што ли няма анамалій. Люки у шахматном порядку так и есть. Тут замочек звычайны. 1, 2, 3, 4, 5, 6 таких гэтых отсекаў. Мужчынскі, жаночы out of order. Так, ці бачылі вы што-небудзь ці не? Я не бачу. Ну, здаецца, няма анамалій. Але ж можна было б пайсці до анамаліяў, каб паглядзець, што адбываецца, если калі мы памыліліся, ці будзе гэта нас адкінеце назад ці не. Я пойду да анамалій, потому што мне бы хацелася больш паглядзець. Вось, добра, яно адкідвае нават на 9 ўзровень, добра. І тады быў, ну тады не было там анамаліяў. Так, у нас тут опять паперка. Зноў вытрапіць на анамалію, дзе нам даецца арыгамі з нашымі гэтымі лічбамі, так? Вось, сюды. Тут бяжым. Тут няма нічога. Так, і тут глядзім далей. Ідзем далей. У нас там красный, блакитный out of order с постерами, все добро. Чиняем. Так, рейс, сметница. Аномалия. Може потушить? Я бачив, 10 був. А 10 був, не? Був огнетушитель быў, калі мы перамагалі тады там у калідорчыку, а тут я не бачу, што быў огнетушитель, его няма, так?
Так, ладно, тады бяжым да анамалію. Так, пачакайце, трэба будзе размяціся зараз. Устаць. Так. Глядзім далей, глядзім далей. У нас ёсць. Паперка. Вядзерце, сметнік, швабра ёсць. Таксама. Таксама ўсё звычайна. Святло мігае. Ну, заўсёды мігала. Дзяўчына прайшла. Дзяўчына прайшла. Трохі шэй было чуваць. Так. Звычайна, так? Всё звычайна там. Блема ёсць. У вочы глядзіць. Так, постары ўсе. А колькі пальцаў? 5? Можа было сама якусь такую маль заўважную анамалію зрабіць. Так, а тут няма надпісаў. Тут таксама анамаль. Можна бегчы. Нам бы там, дзе бы нам далі код які глядзець. Book updated, добра. Book updated. Ідзем мы сюда, мы глядзім паперка. Тут все добра. Сметнік. Чаша. Тут таксама 2 все добра. Бяжым, все ведаем. Так, вось анамалія, которая дзяўчына была зрублена яе галаву. Крыповенька, крыповенька. Ідзе. Гэта мы сапраўдна бы заўважылі. Анамалію бук апдейт, трэба бук паглядзець, то мы доўга бук не глядзелі. Таксама тут што? Ліхтарыкі. Дзерца ёсць, швабра ёсць, сметнік ёсць. Прабяжаліся тут усё добра, нічога не адчыняецца. Бяжым сюды. Это мужчынскі, там жаночы. Out of order. Праходзьце, калі ласка, пані. Далей. Так, а тут што? Мне здавалася, што тут не было... Вот у гэтым баку стаяў гэты... Каб можна было будкі сняць, а насупраць. А тут здаецца, што тут здвинулі гэта таксама анамаль. Так, а што мы бачылі? Мы бачылі Burning Bin. The classroom felt much warmer than before, што у комнаце горача не як заўсёды, рачэй. Так, што яшчэ? Empty frames. The wall hung empty. Гэта мы таксама заўважылі. Headless, she was all over the place. Мы таксама гэта заўважылі. І на гэтым усё. На гэтым усё. Зараз таксама анамаль з абуткам будзе. Анамаль з абуткам. Book updated. Мы ўсё зрабілі як трэба. Так, забеглі у... Так, мігае святло. Паперка. Тут таксама ўсё добра. Нема нічога незвычайнага. Я не бачу.
Ты крочиш. А ты чамусьці такая вялікая, не? Ці я маленькі? Мне здаецца, що я маленькі. Я пишу як мыш. Я ператвараюся ў мыш. Гэта аномаль. Всё, гэта аномаль. Таксама тут всё з дзвярымі якаясь праблема, здаецца. А можна я бегу гэты участак? Можа в гэтым ёсць сэнс. Ох, жахліва, што зараз адбылося. Гэта быў джампскер, гэта дакладна аномаль. Меня аж трохі здёрнула. Я такі і думаў, што ён нават мог нас схапіць, мне здаецца. Так, далей яшчэ сюды забеглі тут. Всё як было. Акрамя таго, што ў нас ёсць, мы оставляем за собой следы, так? Гэта за нами хтосьці бежыць. Незразумела, дакладна таксама аномаль. Аномаль booked updated, так. Трэба будзе бук паглядзець ужо. Тут ліхтарыкі, не адзін ліхтарык быў бачны, таксама мы гэта заўважылі. Red trail. Every step I took left another. Так, гэта пра гэтыя крокі нашыя. You need a hand. Some doors should stay closed. Так, гэта вядома. Жарт. A curse. Every step I took brought me closer to the ground. Гэта пракляцце было, а не то, што я быў маленькі. Rainy day. Did the stand change? Што за rainy day? Я уже запамятовал. Rainy day. Забыўся, што тут адбылося, а ўжо як бы rainy day. Забыўся я, а там была што? Там была аномаль са святлом. Са святлом бяжым тады на першы ўніз. Уніз на першы прыйшлі. Так, тут всё як і было. Тут мігаць святло. Тут усё добра. Всё добра тут таксама. Нема нічога незвычайнага. Всё ў парадку. Дзяўчына. Таксама out of order. Посты, всё добра. Rainy, это вось гэта, так? Вось гэта, мне здаецца, была аномаль. Вось гэты... вось гэтае месца. Добра. Так, сметнік стаіць. Тут даўно не было аномаліі, я не ведаю. Тут две дошкі, адна дошка ніжэй за іншую. Гэта што? Гэта так заўсёды так было? Я не заўважаў. І гэта снікі аномаліі. Снікі. Гэта тая, якая было цяжка даглядзець. Не? Так, час ідзе ў адваротны бок. Так, ці ёсць тут штосьці новае? Новага нічога няма. Мне здаецца, адна дошка ніжэй другой. Это можа перфекцыянізм мой крычыць. Но мне здаецца, што гэта аномаль.
Здаецца, што гэта анамаль, і тады што мы калі пойдзем уніз, тада гэта будзе так, а калі не, то ну можна паспрабаваць прайсці да комнаты анамалію, гуценька прайгуляць. Гэта ў боку просто No, not again. ну не было анамалій, добра, гэта нам на руку, што не было анамалій, трэба, ну, дошкі тады яны дакладна на такі заўсёды былі. Тут глядзім, тут усё добра, тут таксама. Так, я выбежаў, там, здаецца, няма нічога незвычайнага. Ты таксама, з табой усё окей. Так, і out of order. Постери. Такие ж. Червоно-зеленый. Гучить. Гучить. Так, што яшчэ? 5-11. Лялька стаіць. Лялькі нічога звычайнага, ці мне падалося? Усё ок. Так, дошкі заўсёды так былі. Так, у нас таксама ўсё ок. Я нічога не бачу незвычайнага, таму няма. Няма анамалію, гэта так сапраўды было. Бяжым сюды. Гуляем тут, глядзім. Тут таксама мы паглядзелі, што няма нічога, анамалію няма. Так. І зараз пойдзем далей. Далей глядзець на дзяўчыну. Дзяўчыны. Эмблема ёсць. Эмблема ёсць, на мяне глядзіць. Постары 9Б. Вот я заўсёды можна было вось на гэты 9Б глядзець. Дакладна, можа мы штосьці прапусцілі калісьці. Можа быць, нейкія анамаліі гэта. Вугольнік. Лялька. Лялька, оловок, стірка. Звычайны шкафчык. Не было з правага боку гэтага адзельніку, анамаль. Анамаль, і давайте яшчэ тады. Ну, мы зараз так гэту усе анамаліі пашолкаем, і можа нам дадуць наступную лічбу. Тут мы прайшліся, тут нічога. Так, а вот і я дзяўчына. Чые справы? Я вам не замінаю. Так, глядзіць у телефон, добра. 9Б. 713, все добра. Тут 6, все добра. Червоный, зеленый.
Ляжить лялька. Ну, хотя докладно аномаль. Она нас хотела спужать, але ж не спужала. И что? Теперь стоишь тут. Только нас спужала и все? Не маешь намер нас забить, так? Добре. Добре. А гэта аномаль. Доклад аномаль. Так. Летим. I just need to keep going. Ну, звичайно, що нам потрібно keep going. Keep going. Так. Паперка. Там здається, все поглядів. Дзяўчына. Дзяўчына, все добре. Out of order. Червоне. Блакитне. Постери. Так само все окей. А что еще у нас? Червоний, зелений. Тут нічого не бачу. Незвичайного. Смітник. Час іде. Зад. Лялька. Яка нас пужала. А кольки нас ще засталося аномалію? Так. Ну ось, ми Sleeping Doll знайшли, яка нас пужала. Speak up. The speaker look unusual. Так, добре. Ну, здається, не так шмат засталося. Зараз ми хутенько на гэта все глядзім. Так, сюди глядзім, туди. Две дошки, все ок. Все файно. Шпільно. Так, нема. Нічого не заўважыў. Бягу на другі паверх. Так, нічога і не было. Нічога не было. Звычайны сінк. Ідзем да мужчынскага. Тут все ок. Все ок. Дзяўчына наша. Out of order. Так, і далей. Тут здаецца, што клас по анатоміі праходзіць, по біялогіі. І таксама заўважылі, гэта было нескладана. Четвёрты. Што у нас по четвёртаму? Окей. Все добре. Все працує. Все зачинено. Окей. Ты уже крочишь к нам. Прикрочила, у тебя есть эмблема, есть. Може колись тут ще у гэтым історику можна було когось зауважити. 9 Б. Постери. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Здається, що все окей. Угольник. Лялька. Никто не ховается за дошкой. У меня оловок и мой заплечник тут, как и были завсёды, так и застаются. Так. Дошки. Так, добре. А тут ничего не змянилося. Тут чайна. Ніде нема.
Не было аномалій. Did I miss something? Так, ну гэта фейл. Гэта быў фейл, штосьці нейкі было, мы не заўважылі, добра. Можа заўважым наступным разам. Так, святло гарыць. Трэба быць более уважлівым. Так, тут усё таксама ўсё добра. Тут труба заўсёды тут была. Можа, у гэтым нігдзесьці мы тут прамахнуліся. Дзяўчына. Дзяўчына ідзе. Out of order. Плакатики окей. Ну вот. Плакатик окей, я хотел уже бегчы, а тут НЛО бярэ кароўку, так? З гэтым ёсць аномалія. Вот і снікі аномальна такая незаўважная. Book update 8, умывальники все окей. Так, бежим сюда. Уже професійно пробегаем тут. Ну, навіть не коментуючи. Дзяўчынка до нас ідзе. Out of order пакуль летим. Что тут у нас? Так. Ты заўсёды так глядишь. Пустор вернули назад. Угу. Тут так само все окей. Червоный, зеленый. Так, тут вось гэты гадзіннік. Гадзіннік быў заклеены. Можа гэта подсказка да гэтых нет. Числаў да лічбаў, якія нам патрэбна разгадаць ці не. 1, ну не, вельмі складана. Так, бяжым тады ўніз. Прыбеглі ўніз, так, пуляй сюды. Пуляй. Так, все классно. Прышпільна. Все як трэба. Зачинили. Синий-красный. Синий-красный out of order. Дзяўчына. Ты заўсёды такая была? Добра. Добра, так, далей. Гэта што у нас? Далей у нас гэты... Сметник. Все окей. Все окей. Тут оловочек, ластичек. Температура бокса. Вышли. Зараз пробежимся. Поглядим 9Б. 9Б. Все окей. Так. А ты так само тут стоишь. Добро. Так, все добро. Мне здається, что аномалии нема. Аномалии нема. Ты гучиш? Гудиш. Так, добро. Туди зеленое светло, аномалии. Аномалии нема, так. Вот мы хочем.
Так, это жахливый. А як патрэбна было гэтага монстрыка бегчы, я не ведаю. Так. Гэта быў, да, гэта таму што нас злавілі, нас павінна было не злавіць. Шкада. Так я не разумею, як гэта контрыць. Но намалі то бяжым. Пачынаем з яшчэ раз тады. Так, тут святло мігае, яно заўсёды гэта рабіла. Тут нічога незвычайнага не бачу. Стэрка ўсё ок. Дзяўчынка шпацыруе. Куды ідзеш? Што глядзіш? Што там у тэлефоне дваём паказваюць. Так, па постарах усё файна, прышпільна, дакладна. Так і было. Здаецца. 5-11. Тут усё ок. Сметніку штосьці ёсць. Лялька. Звычайная лялька ў камбінезончыку сінім. Бачна, гэта таксама можна было бы паглядзець у журнале, ёсць ли якісь тут хінты дадатковыя. The time appeared to be frozen. Так, мы гэта бачылі. Это там class in the session, don't be late for attendance. Это тоже мы бачылі про гэтыя скелеты. It's already bright enough. Я не ведаю, што гэта. I could hear something suffocating. А гэта последняе было то, што восклицальным знакам. Гэта то, што калі нас злавілі, што мы можам гэта заўважыць і на гэта не патрапіць, так? Можа быць, яно было на паверсе, Добра. Прочым тады далей. Адчыняем. Так, у нас тут змены ёсць. Тут бачна, як дзяўчынка ідзе, куды ісці. Можна інтэрактировать? Нам дадуць, не? Гэта з гэтым. Чаму ты там ідзеш? Можа, тут гэта падказка ёсць какая-небудзь, каб разумець наступную лічбу, але яна напрост там бадзяецца. Яна нічога нам не падказвае, но гэта дакладна анамалія. Так. Anomaly book updated. О, добра. Зараз паглядзім. Было б жахліва, калі б хтосьці яшчэ з паверху глядзеў бы на нас уніз. Ну, усе рэчы на месцы. Ты. Я адчыніў? Здаецца, што я. Out of order. Сіні, чырвоны. Тут холодная вода ідзе. Мыйце рукі, постары, дакладна ўсё ж. Каб я сеў? Добра.
Это полтергейст кинуў тапкам нам. А дзе тапак? А, ось там. Паляцеў. Добра. Ну, зараз ты не зараз бок паглядзім, а наступным разам. Анамаль. Ёсць бук-апдейты, добра. Яшчэ сюды крочым. У нас со святлом. Святлом окей. Нема нічога, добра. Тут дакладна ўсё окей. Нічога не змянілася. Ты глядзіш. Out of order. Постер мы бачили все. 9Б. Тапочки тут есть. А там есть штосьці на столе. Что гэта? Гэта тры вазы. Тры вазы патрэбна нам знайсці і запаліць, так? Можа нам тады так кажуць, распавядуць, якая наступная лічба. А ў гэтай комнаце ўсе? Ці не? В гэтым пакоі, так? Вот в гэтым пакоі мы знайшлі. А ось другі арыгамі. Гэта 6. What is this? Ну, 7, 6, а далей што, так? Нам так даўно не давалі лічбу, і гэта толькі зараз далі. І што? І гэта таму, што гэта таму, што мы якийсь працэнт анамалій паглядзелі, паглядзець па журналу, што там змянілася. Тут рэчы даволі такі звычайныя. Добра, все ок. Все ок, у сінку таксама. Дзяўчынка стаіць. Глядзелі на дзяўчынку. Так. Out of order. Добра. Можна здалёку глядзець, ці змянілася што-небудзь. Так, усё ок. Здаецца, усё ок. Ляльку паглядзім. Лялька тая ж і была. Так, а што у нас па 33 из 5? Ой, ну, здаецца, што так, што на кожным, мне здаецца, калі будзе зараз нам калі 30 можа далі, так? Другую лічбу, можа калі вось мы яшчэ 7 паглядзім, так оно будзе нам паказваць гэтыя, каб мы ўсё паглядзелі, да, весь контент у гэтым. Так што мы там? The Tree Spider Little Grow. Какие 3 пауки? Я не бачыў. Паранормаль мы бачылі. Локер Хадингтон не Секрет. Так, ну гэта мы таксама бачылі. Можа быць, The Far Shore, гэта вот эти вот, якія мы паглядзелі. Лишь я не бачу, што там былі спайдеры. Ну добра. Добра, зараз тады зменім гэтае наше палажэнне і працягнем.
Ось. Ось, все змянілася і працягваем тады, працягваем далей. Ліф. Ліф у гэтым ране мы нічога не знайшлі, так? Я не памыляюся. Калі я не памыляюся, так. Паловачак тут усё ок. Тут усё як трэба, дошкі. Здаецца, без якіх-то аномалій. Тады уверх хочам. I'm definitely heading the right way. Да, гэта добры знак. Паперка ёсць, вядзерце ёсць. Планжык там ляжыць. Чаша ёсць, так. Тут, здаецца, ўсё як трэба. Все як трэба. Прабачце, але ж мне трэба вас даглядзець. З вами все добра. Так, вось аномаль. Там чел. Там дзяўчына з жоўтым тварам, так? Маска, гэта маска. Добра. Яшчэ одна аномалія ў нашу капілачку пайшла. Нашу схованку, так. Сюды прыйшлі са святлом, як заўсёды. З гэтага боку нічога няма. Нічога не адчыняецца. Две ліўнюўкі ёсць. Дзяўчынка, так, звычайная дзяўчынка. Тут таксама, тут сіняя, тая сіняя. Out of order, добра. Што у нас тут? Все добра. Бачу аномалію, тому що тут ось було не червоне, жовте, а жовте і чорне. Гэта аномаль. Бяжым, потом поглядзім у журнал, мы патроху крадземся да гэтай сапраўднай канцоўкі, здаецца, з лічбамі. Бяжым сюды. Засё там быў такі кручочак чорны. Так, сметнік тут стаіць, паперка ёсць, ліхтарык ёсць, мігае. Тут у нас сама. Планжик ёсць, лінёўка ёсць. Тут плітачка заўсёды была? Здаецца, няма нічога. Няма дзяўчыны, я не ведаю, ці... Вось дзяўчына, яна перабудавалася у стикеры. Ці магу я паглядзець? Да, 35 аномаліяў, засталося толькі 20, не вельмі шмат. Дакладна 19 застанецца зараз. Revision. Clearing someone studies for the exam. Так, гэта таму, што змянілі колеры гэтыя рэчы, так? І ўсё? Што ж тут адбывалася? Добра.
Аномалия, так ладно. Обновили журнал. Дзяўчына пайшла. Паперка. Метник. Даўся дзвярымі па галаве. Добра. Туфордер, дзяўчынка. Рукавы былі такія заўсёды. Аутфіт. Наступным разам трэба на рукавы паглядзець, бо я не памятаю. Што тут у нас по постерам таксама ўсё окей. Чырвоны, зялёны. Так, час ідзе звычайна. Тут таксама ніхто не хаваецца. Хтосьці скраў наш, паклаў наш гэты заплечнік. І змяніліся гэтыя ўсе нашы алоўкі і сціркі. Тады гэта аномаль. Гэта аномаль, і таксама сюды пройдзем. Калі не каментуеш, больш атмасферныя гукі адчуваць, мне здаецца, на запісы. Так, но я нічога не бачу тут. Всё таксама, як і было. Дзяўчына ідзе. Рукавы такія заўсёды ў яе былі. Так, куды далей? Куды далей? Постары. Нічога незвычайнага. Глядзім такім узорам. Сметнік. Сметнік, што ёсць, так і было. Вугольнік 5-11. Дол, лялька, з ёй ўсё добра. Час ідзе в адваротны бок. З гэтым наўрад ці будзе штосьці змянілася з нашым гэтым заплечнікам і нашымі рэчамі. Peanut Girl, так, это мы побачылі. І ready to go. The finish packing my bag. Добра. Крочым тады далей. Нас ніхто не спужаў. Бачым, як заўсёды. Памятаем пра лічбы 6. Чаму 6? Першая 6. Ну каб мы ведалі, з якога пачынаць. 6-7. Мне здаецца, так? 7 гэта был першы. 6-ю гэта другі мы раз паглядзелі. Які б тады па гэты парадак, мне здаецца. Былі заўсёды такія ступенькі белыя. Чекайте. Белый вниз, белый вверх. Я б сказаў, што можа гэта аномалія, а калі гэта не аномалія, тада добра, што нас перакіне тады зноў. Я памыліўся, значит так і было. Добра. Нам гэта і трэба было. Добра, што нас гэтай касцэны не было. Ды мы працягваем дабіваць
дабіваць гэта. Так, глядзім. Усё добра, усё окей. Тут нікого нема. Нічога не бачу. Святло жміркае. Жміркае. Дзяўчынка звычайная. Гэта ледзі звычайныя. Знакі гэтыя туалетныя звычайныя. Постер таксама. Тут. Окей. Окей. Тут гравіці. Гравіці змянілася. Мне ж гэта не заб'е. Ці магу я штосьці тут заўважыць? Можа тут яшчэ якісь будзе адкуль тут. Гэта сметнік. Ну добра, здаецца, гэта такая анамаль. Впрочем. Book updated добра. Дзяўчына. Так, гэта так як файна. Здаецца, даўно не было у туалеце штосьці, што магло нас напужаць. Но усё як і было. Ты. Той на месцы. Гэта паліцыя нраваў, так? Так, ідзі далей тады. Тут што па асінкам? Всё окей. Out of order. Добра? Добра. Заўсёды, калі я хадзіў, былі гэтыя шагі чутны. Так, добра. Лялька так тая ж самая. Тут я бягу. Здавалася, я калі бяжаў, не было чутно маіх крокаў, але гэта можа фантомныя болі, так. Што па журналу? Today class science. Science — это ж наука. Шить. Звычайна. Вось тут аномаль. Хтосьці там не выжыў. Шмат крыві. Бок абнавіліся. Гэта мы заўважылі. Мы малайцы. Жміркае святло. Мігае. Добра. Нічога не адчыняецца. А так я глядзеў у абратным боку на дзвер. Так, глядзеў, усё окей. Всё good. Всё прышпільна. Дзяўчына. Дзяўчына звычайная. Out of order. Заклёпкі. Заклёпкі заўсёды былі. Шпунькі гэтыя. Так, ужо пачаліся гэтыя. Так, і шагі таксама былі заўсёды.
5-11. Так, усё, окей. Аловак. Все окей. Тут гэты рэчы таксама сіні жоўты. Не жоўты быў? Тут што быў? Шинк, я помню так. Добра, пакуль нічога незвычайнага не было заўважна. Я здаецца, што мы крочым на анамаль. Анамаль, а тут... Окей. Угу. Так, мы малайцы. Сіні. Так, трапачка чорная. Заўважыў на ведерцы, яна не павінна быць такой. Бяжым тады хуценька. Ой, зноў гэта. Так, гном, куды ты біжыць? Гном, які ўсё ж такі хуткі, як нам яго трэба было бегчы праз клас, я не ведаю, але мне давалася, што я змагу хутенька яго адбегчы, гэта не адбылося. Шкада. Мне здаецца, што з гэтымі ўсімі даганялкамі гэта дакладна цяжэй рабіць. Добра. Трэба будзе, можа быць, нам дадуць на апошні гэта як-то пазбегчы гэтых усіх момантаў. Всё окей. Мужчына ідзе. Нічога незвычайнага не адбылося. 9Б. Метнік. Час. Так. Ніхто не хаваецца. Ўсё чакае, што хтосьці схаваецца там. Каб паглядзець, што ніхто не нашоптавае там. Нема. 8 это паверх. 8 паверх. Хутенька паглядзелі, нічога не ўбачылі. Это наша звычайная сяброўка. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добра. Усё чакаю, калі А тут заўсёды быў чорны рукаўчык, такі мне здавалася сіні, можа. Це не анамаль. І мне здавалася, і я ўсё чакаю, калі гэтая вяровачка таксама адыдзе. Можа, не было чорнага рукаўчыка, але дакладна не памятаю. Было добра бы паглядзець на анамаліі, калі яна тут ёсць. Калі гэта маі фантомныя ўсе погляды. Я адкажу, што гэта была анамаль. Но я не ўпэўнены.
Не было заўсёды так, добра. Было заўсёды так, дакладна, будзем тады памятаць. Надта далёка нас адкінула ўсё лишь на один стэп, таму што мы тады не прабеглі гэтага гноміка. Так, тут таксама. Так, наша сяброўка, наша мілэдзі, так, мілэдзі. Все окей. Так, а тут тапочки на розным узроўні знаходжу. Так, дакладна. Тапочки абутак. Так, скрипить, працує. Зачинено. Вельмі не шмат. Ой, не шмат аномаліў дзяўчыны было. Out of order. 3, 4, 5. Добра. Глядзім нашим агульным зорам. Так, у тебя чорны быў заўсёды. Што з вачыма? Вочы такія былі. І былі. Так, што у нас па журнальчику? Use surrounding to wait the doll. Ну вот, я не кажу, што трэба было бегчы праз... То есть, калі до нас бяжыць, трэба ісці праз клас, бегчы, каб дабяжаць да аномалій. Вядома, добра. Who made all that mess in the toilet? Так, мы бачылі гэта. Тут unusual тапочки таксама убачылі. І contaminated air. Так, мы таксама бачылі пра гэтую, которая нам паветра дадае. Так, засталося амаль 14, так? 14 аномалій. 14? Добре, я палічыў. Так, гэта ж добра палічыў. Не шмат. Шмат мы нічога так не убачылі. Зараз 9Б, 5Б. 6. Добра. Нема. Глядзі на гэта, добра. Это падказка. Вось ты, так? Ты паўзеш. Ну, гляджу, всё. Добра. Дзякуй, што за падказку. Аномалія ўніз. Almost there. Да, almost ён нас за дубку нашу схапіў. Но мы, дарэчы, это был складаны, калісьці нас ужо мы трапілі ў яго лапы. А зараз мы гэта перамаглі, што з святлом. Хук ёсць. Падаю ўсё добра. Дзяўчынка. Ордер Апчук. Зажигнем, каб не смярдзіла. Так. Тут усё файна.
Все good? Час іде. Тут так само, тут не сховали нікого. Так, я не пам'ятаю, такого були кольори гэтыя 1, 2, 3, 4, 5 тут, так? 5 гэтых буксаў. Ці ціха. Щось ціха, але гучыць. Але звяніць. Так само звяніць. Ну, кажу, што нема. Нема. Тады нам куды? Нам наверх ісці. Так, мы былі правы. Зараз сюды. Ніка. Все добре. Са святлом дзяўчыны я нічога не заўважыў. Out of order. З постарами все окей. 9Б. Дошка. У дошки быў гэты. Тушки. Дошка. Так, сваім зорам глядзі... А, ось, тут другая лялька, у неё камбінезон. Ну, тут такі, што... Всё гэта заўважальна, можна заўважыць. Што мы... Новага нічога тут няма. Чаму? Добра. Steel crawler. Hide only when you not seen. Чамусьці не показала у журнале новыя гэтыя, не пазначыла нам. Ну, гэта вельмі файна. Гэта вельмі файна. Яшчэ раз сюды. Так, ну тут тараканчики бегают. Антисанитария. Он выбежал? Или тут паўсюль? Тараканчики. Так само. Это мы поглядели. Святло есть. Тут так само. Тут окей. Зачиняем. Глядим. Out of order синий, червоный. Синий, червоный, добра. Добра, што гэта так і ёсць. Далей. Нічога не кажаш нам. Вугольник стаіць. Шкафчик, нічога. Две дошки. Оловок. Так, у нас тут все наши речі, як і былі. Файна, так файна. No аномалії, так? No аномалії, тоді хочемо уверх. Зараз ще раз.
Так, хутенька паглядзім. Тут холодная дзяўчына стаіць. Пале у тэлефон. Добра. Усё под нашим контролем, так? Так, все под нашим контролем. Нічога не... Хайд, куди? Не кажыце, што трэба было яшчэ і бегчы. Але яна будзе ўсе адкрываць. У які-то момант трэба было бегчы. Мне спадаюся, што гэта не так. Все, можна выходзіць ужо. Так, пазбеглі пакарання, гэта файна. Пазбеглі пакарання. Прайшлі гэты закуток. Так, сюды мы вярнуліся. Ты працуеш? Так, святло працуе, мігае. Так, туды, сюды. Усё файна. Усё файна. Тут таксама out of order дзяўчына, а ты... Так, наша прыгажуня прайшла. Тут таксама ўсё добра. Всем выйти из сумрака. Всем выйти из сембры. Так, тут что? Лялька, лялька. Всё з лялькой добра. Ніхто не хаваецца. Журнал. Журнал. Infestation. Where the water should run with breeze. Гэта пра гэтых всяких тараканчиков, так? Hide and seek and wait for the right moment to slip past it. Нам тут пощастило, там яшчэ было бегчы трэба было. Wardrobe malfunction. Так, это про ляльку. Лялька змяніла свой колер. А колькі там было? Яшчэ 10. Яшчэ 10, ну не шмат. Не шмат засталося. Так, тут усё окей. Все добра. Зараз пойду у аномалії туди, каб не пачынаць яшчэ раз глядзець касцэну. Пойду у аномальны бок, але ж тут, здаецца, нічога незвычайнага не было. Было? Я штосьці не заўважыў, і там было, і мне ў журнал гэта напішуць, так? Ну добра, тады... Шкада, што я не пабачыў гэта ў журнале. Добра. Добра, што гэта ўсё роўна ў журнале адпішацца. Ці паказвае гэта сцэна, якія лічбы трэба, у якім парадку уводзіць, не? Добра, добра, гэта мы ўсё зразумелі, гэта мы ўсё бачылі. Цікава, што я тады не ўбачыў, і цікава, што я трапіў на верны гэты варыянт. Тады зараз можна у журнале гэта паглядзець. Complete one of four. Ending. Здаецца, мы ведаем другую, калі ты перамагаеш, а здаецца, што за яшчэ дзве. Можна было як-то на ютубчыку паглядзець, потым ці вы паглядзіце, калі вам будзе цікава. Добра, тады вяртаемся хутенька яшчэ. У нас 9 гэтых засталіся.
hanging. It was just a dream. Right, let's go. Окей, let's go. Where did everyone go? Окей, let's go. Так, Wait a сюди. minute, this is Well, Ти мені тут так розповідаєш, що я мені треба робити. Because if you no. whatever. Wait, hold. І нічого не змінилося. Так. This is crazy. Так, зараз мені треба запам'ятувати. What are you? I Ну, аномалії. don't think she can hear me. Ось. Ну, аномаль. Ось ми тут. Глядім сюди. Так, а мы столько много шмат часу у туалете пробыли, что это нават як странно. И так странно тут глядеть, тут. Мне заблоковало пройти далее, так. Добре. Добре. Червоные. Завсёды так было? Здається, не хватает одного раду, не? 1, 2, 3, 4. Завсёды так было? Все, уже галюны пайшлі. Так, а ці змагу я убачить апошню. Ладно, хутенько пропегчися. Abduction, я помню, было. Open Door, Disarm Use, тут так, это все было. Headless было, Revision было, это было. It's already bright enough. Вот этого не было, мне здається. Не пам'ятаю. A curse, это так докладно было. Those hands look super clean. Или shiny. Masked Stalker. Окей, щось було, щось ми знайшли, а щось ми не побачили, але ж ми у потрібний бок зайшли. Білий, чорний, так. Ось такі. Нема, так? Нема. А ні, щось було. Так, я вже трохи, мені вже починається гэта. Може гэта снікі засталіся якісь-небудь, які ми не заўважалі. Так. Трэба быць больш уважлівым. Так, тут пробегліся, тут окей, ордер, чырвоны, сіні. Дзяўчына, добра. А, ось, бачите знак тут унізе. Другі. Я заўважыў гэта аномалія. Побегли. Book updated, можна было бук поглядеть. Зараз стали сюди. Крохутенько. Мігає. Так. Пайп. Це труба, все окей. Brightness. Добре. Ти на мене глядиш? Ти сюди на мене глядела? Эмблемка такая же. 9Б. Тут окей. 1, 2, 3, 4. 4 рада были заўсёды. Так, сметник. I used to have a doll like this one. Да, мы ведаем. Мы ведаем тут все, як было троху брайтнасць. Мне здаецца, а можа гэта брайтнасць, што тут ёсць цені гэтыя. Можа, калісьці не было ценей.
Тут ок. Так, ну я нічого не зауважив. I wonder what's inside. Тут была першая подказка, што гэта быў 6 першы. Ну можа калісьці падказа, якая лічба, у якой пазіцыі. Заўсёды была It's locked. в акно гэтае. Я бы казаў, што нічога я не заўважыў. Не, штосьці я не заўважыў. Так, цікава. Цікава, што штосьці ўжо што-то... Уже снікі. Пайшлі гэтыя снікі. В канцы... швабра заўсёды гэта была. Увальнік на калідоры. Увальнік на калідоры. Это зараз? Ці я прапусціў гэтае паведамленне? Увальнік на калідоры. Ось тут? Так. Зараз тады побачылі. Дякуй, Рокамас. Йока. Так, ну добра, тады хутенька бяжым далей. Так, не, трэба паглядзець на журнал сюды. І ёсць ли гэты восклицательны water spilled the wrong way around? Water spilled. Гэта water, гэта таксама ў умывальніку было, ці не? Дзе яшчэ была water? Water is no friendly message. Так, это мы бачили. The sign seems to be different. The sign to be different. Який-то знак. Може знак був у зелений якийсь. Ось у самому кінці треба можна було його зауважати. Може бути тут, так. А ми просто на гэта пропустили. Так, аномаль була. Book updated. Вутачки, звичайно, так само. Гэта мы уже так само бачили. Може знак на постері, що быў іншы, може бить. Може бить. Так, крочим тады далей 7. Тут усё ок. Ось гэтага не было. Don't look. Не, гэта было. Но don't look быў дакладна, але ж з другога боку я яго не бачыў, таму не обновіцца бук, так? Ты же не будзеш аномалій бук апдейтіць все роўна. Чаму? Так, тут таксама ўсё окей, тут добра. Добра. У дзірках нічога. Як і было. Сіні, чырвоны. Дзяўчына. Out of order постери. Smiley face. 7131. Окей, 9Б. 9Б. Глядім так ось по-голому. Тут треугольник сміття. Так само ўсё ок. Час ідзе у іншы бок. Нікого нет, нема. Не хаваецца, можа знак, так это было паведамленне, так, это сюды. Так. Нема гэтага джампскер, чакаю гэтага джампскер, які быў самы непрыемны момант. Гэтай гульне, так, ну мне здаецца, што ўсё файна.
Все файно. Все. Было? Так было, да. I'm definitely heading the right Все way. файно, треба ще бук поглядеть. Я бук забыл поглядеть. Тут темно, мигает, смердить. Добре. Звичайно, звичайно. Добре, тут у куточку нікого. Тут все ок. Тут все ок. 5. Эмблема такая, что ты пригожуня, твар твой. Добрый, нерв is watching. Нариф. Тут такий нариф. Шериф. Хто глядіть? Головне, каб не забив. Так, хто веде, хто такий нариф? На Malibu апдейт треба буде почитати. Вось, кранники з надворот, так? Кранники надворот так само хутенько поглядели гэта аномаль. Можна поглядеть на тое, что Crying Girl. I could hear something suffocating. Suffocating, так. They are watching. The sign seems to be different. Это я щось не заважав. Sinking hand. Это мы убачили гэта умывальничку. Яшчэ штосьці-небудзь. Остальное так і было 50, 55 і зараз яшчэ один, застанецца 4. Застанецца 4. Чакайце, лічбы тады? Аномаль, так, аномаль. Цікава, можа быць, дзесьці трэба было яшчэ штосьці заўважыць гэтыя лічбы, але ж мы толькі ведаем пра 7-ю самую першую і 6-ю, якую было таксама інтэрактыў. Можа быць таксама інтэрактыў, бо калі не інтэрактыў, гэта вельмі складана. Так. Можа трэба было паглядзець у свае гэтыя страхі ўсё ж такі ў дырку туды паглядзець у туалеце. Даведацца пра лічбу. Дзяўчына такая вось, так, звычайная, здаецца, тут 731. Такія ж постары. Розныя тапачкі на розных паверхах. Нехта глядзіць. Нехта на нас глядзеў, так, на риф. Лукатыт. Лукатыт таксама было. У якім баку? Во, ляціць. А ці можна мне... заўсёды пол такі быў. А тут была плітачка. Ці я маленькі, штосьці мне тут не разумею. Штосьці не так, як было, не? Я не разумею, што. Ці ўсё добра? Ці у меня галюны, так, наверное, мабыць, у меня галюны, так. Дзяўчыну не зрабілі ей чекап. Звычайна. Добра, здаецца, гэта просто мяне штосьці па... Добра. Окей. Так, што яшчэ у нас ёсць тут?
Так, лялька уже была аномалия там. Так, а есть тут что-то новое? Wrong flow. Water spills the wrong way. Так, ну это да. Докладно было. Тут хтось ховаецца, ніхто не ховаецца. Вугольник стоит. Так, это гудзіць. Будзе ли джемскер, калі мы адчынім локер? Не. Не было. Не было. Так, ну мой вердикт у тым, што нема аномалій. Нема. Калі мы пройдзем, нема аномалій, тады, калі гэта было сапраўдным, тады мы апынемся на нулевым. А мне гэта не патрэбна, тады я пайду у аномалій. Калі гэта сапраўдна была аномаль... Wait, what did I miss? Ага, значит не было аномаль, значит добра. Добра, тады крочым далей, каб нам патрапіліся тыя аномалії, якіх не было. Я вельмі хвалююсь, што тут без паўтораў. Можна ли ці гэта прайсці ці не? Але пакуль былі паўторы. Яно может быть паўторы, таму што частка з них было знойдзена, а частка не. Так, дзяўчына. Out of order. Пазмяніліся знак. Ну то мы бачылі, не? Гэта мы бачылі. А можна мы штосьці новае 6. Ну мы ведаем, што тут 6. Можа тут так зрабіць? Добра. Поменяли гендеры. Так, так. Все вы молодцы. Добро глядите. Так, будь гном. Будь гном. Ой, будет таракан. Не туда я забег. Таракан, не губи меня. Пропустил гэтае месца. Вот здаецца, што нам далі гэта з тараканам. Трэба было забегчы. Мне давала, што гэта другая дверь, а гэта только першая, гэта другая была. Добра, добра. Нема. Я спадзяюся, што змяняецца кожны раз. І нам даюць тое, што мы не змаглі прайсці. О, далі нам яшчэ одно оригамі, і там буде Blind? 9. What is this? Зайчик. А вы не памятаєте, що на першому було оригамі? І на другім було. Я пам'ятаю, що було 7, 6, гэта 9, гэта зайчик. Треба буде який-то порядок поглядеть. Гэта перша лічба буде? Чому? Чому ти так вирішив? Маю на увазі код оцінити з 4 лічбами, мать кожен раз зміняється. Може зміняється кожен раз? Ні, не буде змінятися, мені здається. Може, конечно, не було складно тоді на модельках рисувати різні лічби. Код зміняється, треба 4 оригамі собрати. От треба 4 оригамі докладно собрати, але ж мені здається, що лічби будуть завсюди одні і ті ж, тому що вельмі складана тады на модельках рисовать розныя лічбы, каб генераваць гэты код. Но я могу памыляцца. Так, аномаль, так, здаецца. Паглядзім. Ну мы дакладна ведаем 3 лічбы, якія былі. Гэта 7, 6, вот зараз 9. І можа нам, калі мы будзем апошнюю аномаль глядзець, можа нам таксама пашчасціць паглядзець. Не бачна нічога. Плітачка, да, ўсё такая была. Хутенькая. Не настолькі складана, магчымасць мадэлькі оригамі залежыць ад лічбы, якая выпала. Можа. Вочы. Не? Всё ок.
Так, тут тинками усё к 9Б. Так, ладно, все окей. Тут мы все бачили, добре. Всем выйти из темры. Глядим журнал, Memory game. How good is your memory? Ну, гэта было не вельмі складаны паттерн, каб згубіцца, і мы таксама не рухаліся, каб его у сваёй памяці пакласці. Так, ты... Здаецца, што ўсё добра, Ну, аномалі так, тут з гэтымі... Паглядзі цыліндр, добра, зараз паглядзім. 9. А ты, можа, быў і прав, так, што ход заўсёды змяняецца, але ж мы знайшлі 9, і вось тут на арыгамі, так, 9 першая. Ну, файна. А якім чынам тады нам гэты могуць трапіцца інтэрактыўныя гульні, каб атрымаць другі код? Для мяне гэта трохі дзіўна. Гэта каб усе такія былі супалі, так, гэтыя ўсе моманты? Не ведаю. Так, нема аномалій, так, не было? Зараз. Здаецца, што не было. Так, і гэта было сапраўдна так. Сінк, трэба шмат праходзіць, у якой гульні выпала арыгамі. Мне здаецца, ты, можа, не быў у гэты час на стрыме. У гульні у той, што было ў класе 3 гэтыя расценні, і там чырвоныя, і там, калі гэта праходзіш, тебе таксама даюць арыгамі дадатковую. І там вот была цифра 6. То есть тоже быў якийсь інтэрактыў, які нам паказаў, дадаў арыгамі гэтую. Пакуль іх былі 3 інтэрактывы, якія з гэтымі лічбамі. Добра, так, добра. Тут все добра, окей, все мы бачым. 9Б. Тут... тут нема надпісу, коротше, далей. Трэба шмат праходзіць. Ну, так, ну гэта апошняе паведамленне. Так, зараз адбегчы трэба. Кагосьці. Ну вот гном гэты. Будешь бегчы ці не? Так, я побег. Я тебя обег, ты дурны, а я вумны. Так, ну мы прайшлі гэтую аномалію, якую нам падказалі ў журнале, як её змагацца. Мне цікава то, што вось трэба на цыліндр зараз паглядзець. Што гэта трэба так супаць, чтобы гэта былі вот эти вот інтэрактыўныя аномалии, каб можна было сабраць гэты код ці не. Ордер тут звычайна, што па табе што і як тебе адчуваеш. Можна на другім паверсе спецыяльна памыліцца, бо на першым паверсе можна выпадкова памыліцца не спецыяльна. Другім паверсе спецыяльна памыліцца на першым. Спецыяльна там, дзе няма аномалій, бо на першым не спецыяльна. Ну, добра. Мабыць, гэта так. Так, далей. Час ідзе як шоу.
Можа мы і чацвёртую лічбу не паглядзелі, бо на першы захочаш патрапіць на 9, бо на першы захочаш патрапіш на 9, а памылішся патрапіш на нулявы. Ну вот заўсёды, да, мы таксама, от калі ужо застаецца 1, мы ідзем на першы, каб анамалію адкрыць, і нам ужо не дадаткова нам трэба анамалію адкрыць, так, чтобы не глядзець гэтую касцэну. Можа ты пра гэта таксама? Можа я не зразумеў дакладна. Так, што гэта? Тут можа таксама гэта патрэбна глядзець заўсёды, але ж гэта было дзіўна. Здаецца, што не павінна гэта глядзець. Глядзець толькі наяўнасць гэтага праектору. Заўважалі вы што-небудзь незвычайнае? Мне здаецца, што не было. Я пайду да новых анамаль. Пра гэта і пра тое, што трэба спецыяльна ісці не ў той бок на другой паверсе, каб больш шансаў было не памыліцца, калі нешта не заўважаеш. Ну так. Таксама. Можна таксама заўсёды ісці уніз, так? І такім образам хутка прайсці гульню. Не? Можа, да? У гэтым ёсць сэнс. Almost there, добра. Так, тут ёсць, здаецца, рэчы звычайныя, нічога тут не змянілася. Дзяўчынка ідзе тут, усё так. У цябе быў такі блік на тваёй сукенцы? Здаецца, што быў. Так, і ўсё у тебя ў парадку. У парадку. Мыйце свае ручкі. Добры вечар 5.11. Спідраніць праходзіць толькі інтэрактывы. Так. Я зразумеў гэта, да. Здаецца, гэта працуе. Працуе такім чынам. Так, што ў нас па журналу? Было ли штосьці? Нічога не было. 53 з 55. Так, 2 анамаліі, здаецца, засталося. І адна патрэбна, мне здаецца, чтобы гэта быў інтэрактыў. Таму вялікі шанс, што мы патрапім на інтэрактыў, а зараз я не бачу, чтобы штосьці было не так, як трэба было. Так, а што па замочку? 9, так, 9 было. 9 было, так, ладно. Нема анамалій, што ли? Ці мы штосьці не заўважылі? Out of order. Вось. Я ж не пабачыў, што тут ёсць 3 ліхтарыкі, тады анамалій ёсць. Анамалій ёсць. Пагналі, тады пагналі сюды. 3. Дзе мой 4 апошні інтэрактыў? Я яшчэ не збег таракана, гэтага таракана, дакладна, краўд папроч. Так, куды? Мігаеш, все добра. Можа, калісьці мы яго абегнем, гэта будзе 54-я анамалія, а потым будзе інтэрактыўная анамалія. Це павінна быць. Пакуль усе інтэрактыўныя анамаліі, яны былі яўныя. А можа, адна была, будзе неяўнай. Так, 53. Тут ніхто не хаваецца. Здаецца, што ўсё добра, не?
Еще раз пробягуся. 9Б. History of out of order. Дзяўчына. Так, ну пойдем уверх тады. А там же в журнале подписи есть, там где не открытые аномалии. Так, так. Завага добрая. Усё его surrounding toward the roach. Но гэта пра таракана, які так на нас таксама бяжыць. Гэта як з гномікам. І вось ёсць 40-я аномалія, не падпісаная. Гэта азначае, што ён нам ніколі не траплялася, так? Но гэта моя была якраз тэорыя, што вось асталась одна інтэрактыўная і адна з гэтым жуком. Так? Ну тады, калі тут не было ЖК і не было інтэрактыўную, тады дакладна, што зараз нам трапіцца і жук, і должны потрапіцца інтэрактыўны. Мы ідём, што няма аномалій. Цвет пагасне ці не? Не? Ну все, разбілася моя тэорыя. Тым, што гэта не была аномалія, здаецца, што гэта была аномаль. Снікі аномаль, якую мы не пазначылі, і нават у журнале яна не была адзначана. Але так усё было, ну, лагічна, мне здаецца. Ну вось гэта аномаль, якую я не бачу таксама. З гэтым ён мог нас забіць ці не? А 9, здаецца, яшчэ такі так они, можа, яшчэ хочуць нам распавесці, што нам павінна было бы хадзіць да каждай інтэрактыўнай аномаліі, каб гэтых замочак раз'юшыць. Так, аномаль. О, updated журнал, так. Так. Нема нічога. Out of order. Sync мы паглядзелі тут. Sync паглядзелі ўсё ок, а мы маленькімі становімся. Я адразу бачу. Мы становімся маленькімі, гэта аномаль. Хутенька. А я хацеў бы ў журнал паглядзець. Тараканчык нам патрапіцца ці не? Калі тараканчык патрапіцца і нам не будзе інтэрактыў, мне здаецца, можна было бы заспідраніць. У нас было бы 2 цифры, калі гэта інтэрактыўныя штукі, і тады б мы чацвёртую змаглі падабраць, так? 40-я Bonnie Runner, так, no running in the hallway, не бегчы па падлозе, use around, так всё. Здаецца так, ці атрымаем мы гэтага тараканчыка. Мабыць, набыць все можна заўсёды, калі ось па таму плану, так, ісці заўсёды ўніз. Ну, так, ну аномаль зараз пойдем. 9, добра. Дакладны. Ну я бег бы наўпрост, калі я не бачу, што экран ён зацемняўся бы, тады в этом не мае сэнс. Так, тут все дакладна. Дзяўчына. Все аномаліі з дзяўчыны былі такія усе празрыстыя. І яўны, ну мы паглядзелі тады ўсе аномаліі, тады мы ведаем, што на што звяртаць увагу, так? На гэта мы звярталі ўвагу, на колеры. Звычайна, штосьці на шафе тут дакладна. О, тут была аномаль. Таксама. Ну была якаясь снікі, якую мы не заўважалі. Тут хутчэй гэтага боку таксама. Я нічога не заўважыў, то што было, пабягу наверх.
мае шанс сэнс яшчэ праверыць на інтэрактыў. А дзе гэты інтэрактыў? Может, мы яго не бачылі, не пабачылі інтэрактыў? Кроч, так? Гэта ты? Так, гэта ты. Амаль што ён мяне поймаў. Але з яго збег. Discovered and learn all the anomalies. Добра. Ну, все, тады я не ведаю. Тады гэта будзе якийсь-то падбор з 4 лічбаў. Я памятаю, што заўсёды гэта пужае гэтая лялька нас. Можна заўсёды бегчы ўніз, пакуль нам не трапіцца гэтыя лічбы. Так? Пакуль нам інтэрактыў не трапіцца, і мы не будзем разумець, у якім парадку. Яго тут няма, а інтэрактыў які быў? Быў гульня была, і быў гэты з... Так, зноў няма. Добрый дзень. Только нас будзе забіваць, мабыць, калі будзе гэтыя... Нема інтэрактыву. Так. Бяжым. Чацвёртае. Цікава, што было чацвёртае. Дзе гэтую 4-ю лічбу можна было знайсці. Пачакайце, была ж яшчэ снікі анамаль. Памятаеце, што мы штосьці не заўважылі? Хаця мы, может, не заўважылі то, што мы ўжо бачылі, так? Ой. Гэта не інтэрактыў, а можа быць нават ось, калі у комнаце ёсць гэтая лічба, дзесьці-небудзь летае. Не бачу тут шытку. Вопрос, каб заўважыць. Во як глючыць там, так? Ну добра, можа тут і няма нічога такога. Здаецца, нават тут калі вось ляльку так... Ляльку так, гэтак, добра. Тапачак. Таксама гэта адбываецца, не? Тапачкі таксама паляцелі. Добра, бяжым, пакуль яшчэ нам не трапіцца. Гэта інтэрактыў. Не, хутчэй толькі... Ну вось так, гэта тое, што ты не бачыў. Вось тут ёсць такая інтэрактыўная гульня на знайдзі 3 гэтыя рэчы дакладныя. Хоп. І вось рыгамі. Рыгамі 6. Another one 6. Добра, вось тебе another one 6. Блін, так гэта прыйдзецца з гэтай дзяўчынай, так, гуляць? Ой... Цікава, цікава. Чакаем гэты файт. Чакаем гэты файт дзяўчыны, калі ён... Я думаю, што будзе паўтор інтэрактыва, бо ўсё год 3, а лічбаў 4. Вось і мне здаецца, што... Чаму інтэрактывы толькі 3, а не зарабіць было 4 інтэрактывы? Ну так мы і робім. Можна было бы... Можа проста там вялікімі такімі лічбамі кажа, што гэты нумар там, мне здаецца, такі інтэрактыў. Можа з... Вось можа гэта інтэрактыў таксама.
Я просто гэтага не заўважыў. Вось гэта быў яшчэ інтэрактыў, а я напрост не зайшоў, таму што баяўся, што мяне заб'юць. 8? 8 і што? What are these numbers for? І што, можам зараз падабраць, так? Добра. Ты будем падбіраць 9, 6, 8, 24. А, да? Ты мне не дашь адчыніць, пакуль я гэта дакладна не даведаюся, так? Баксы туды. А хочаш, чтоб я з дзяўчыны, да, згуляў? Типа... Ці гэта можна... А, rotate, move, interact, space. А. 5. Скам. Не скам. Это я тут не побачыў гэты. Які, добра. Ну што, здаецца, на другую гэтую канцоўку. Так. Паглядзець. І мы з комы павінны все ж таки выбрацца. Опс. З другого... А, таксама тут? Распавядзеш нам, што... Пачакайце, я пройду далей і вернуся тады. Чаму? А, так вось тут. Можна было туды, а мы можам сюды патрапіць, таму што мы адчынілі дзверь. Да? Look at you. All this time spent on learning every trick I've got. Да, мы абыгралі. Expecting some sort of reward, Тебе. So tell me, what is it that you desire? Freedom or power? Ну, вядома, што волю мы. Мы, наверное, так? А як тут? А, ну тут яшчэ две канцоўкі можна было паглядзець, калі мы штосьці... Так. You choose freedom when given a choice. Complete ending 3 or 4. Ну, мы power можем таксама, да, дабраць, і нам была б другая такая сцена. А четвертая мне невядома, што за канцоўка могла бы быць. Nothing matters now. You must rest now. Пачыць? Мне здаецца, а калі нас... Мы хацелі бы, я не ведаю... Не? З комы нас ніхто такі не вызваліў, так і не вызваліць ніколі. Можа, калі мы выбралі Power, то Power Voltage, калі нас рэанімуюць. Дефібрилляторам, гэтым дефібрилляторам. Да. Ну вось такая гульня. Мне здаецца, можа на сёння пакуль хопіць. Вельмі шмат она заняла часу. Якасна зроблена. 4 гадзіны мы гулялі. А можна было таксама, можна на ютубчыку паглядзець яшчэ дадатковыя канцоўкі. Калі выбіраеш Power, і тут есть одна яшчэ, наверное, секретная канцоўка, можа там нават якаясь. Ну, гэта дакладна Exit 8. Мне здаецца, заўтра будзем глядзець, а можа не заўтра, што яшчэ-небудзь паглядзім. Там ёсць story, каб разбавіць, можа не Exit 8 глядзець. Я спадзяюся, што вам было цікава. І дзякую, што завіталі на стрым. Добра вам дзенёчка і пабачымся тады ў наступных стрымах. Всё, всем тады пакуль. Пока.